Усім прывітання. Зараз вы пабачыце 5-ты выпуск з рубрыкі Шэйлаба, рубрыкі, дзе я знаёмлю вас акалічнасцямі працы са штучным інтэлектам. Прыватнасці сёння мы будзем з вами яшчэ раз зноў на novo разбірацца, як рабіць музыку са штучным інтэлектам. Я рабіў лекцыю для ребят і дзяўчат у Беластоку і запісаў гэтую лекцыю. Таму вы будзеце глядзець запіс лекцыі. Плюс у канцы вас чакае яшчэ невялічкі дазапіс майго новага досведу, які я ўжо атрымаў пасля лекцыі. Але цалкам гэта адукацыйны контент пра тое, як на сённяшні момант можна ствараць якасную шэй-музыку праз штучны інтэлект. Распавяду вам крыху тэорыі, крыху стану свету са штучнай інтэлектуальнай музыкай на сённяшні момант і буду шмат паказваць практыкі і распавядаць практычных рэчаў. Як вы глядзелі мой мінулы выпуск пра стварэнне музыкі са штучным інтэлектам, то не пераключайце гэты, бо тутака будзе шмат новай інфармацыі, свежай інфармацыі, новага досведу. Не буду больш затрымліваць. Прыемнага вам і карыснага прагляду. Пагналі. У мяне сёння для вас будзе прэзентацыя пра тое, як ствараць музыку, пра штучны інтэлект. Адразу скажу, што я не музыкант і не прэтэндую, і няма ў мяне ні адукацыі, нічога такога. І таксама я не таплю за тое, што штучны інтэлект павінен замяніць музыкаў. Хутчэй, сёння наша мэта паглядзець, як гэта працуе, што праз гэта можна рабіць, як я раблю музыку, бо я раблю музыку са штучным інтэлектам. Вось, вы чулі трэкі, гэта ўсё штучны інтэлект. І можа, як вы музыкай займаецеся, паспрабаваць штосьці для сябе, можа, як нейкае натхненне ці штосьці пагенераваць. Як вы музыкай не займаецеся, то вы можаце пасля гэтага выступу самастойна даволі тана рабіць даволі якасную музыку. Ну, там, даведаецеся з прэзентацыі, для чаго яе можна выкарыстоўваць. Я не ведаю, ці трэба там пра мяне распавядаць, хто ведае, хто я такі. Клас, ніхто не ведае. Ну, добра, тады. Ну, ты толькі адзін сказаў, што ўсе ведаюць, а больш ніхто руку не падняў. Не трэба. Мяне клічуць Алексеем Картыннікам. Я... складана пра сябе распавядаць. Я жыву ва Вроцлаве, 4 гады ў Польшчы, 2 гады ва Вроцлаве. Займаюся тым, што вывучаю штучны інтэлект і навучаю працаваць з ім праграмістаў. Бо сам я 15 гадоў як праграміст, ужо не камерцыйны, але тым не менш шмат праграмую. І адно з маіх хобі таксама гэта стварэнне контенту. Стварэнне контенту на YouTube. У мяне ёсць некалькі YouTube-каналаў, некаторыя з іх сёння вам пакажу, папрашу вас падпісацца на гэтыя каналы. У асноўным я раблю на YouTube інтэрв'ю і контент пра тэхналогіі, пра праграмаванне і пра штучны інтэлект таксама. Вось, і маё хобі апошнім часам, апошні год, гэта стварэнне музыкі са штучным інтэлектам. Як я і казаў, музычнай адукацыі ў мяне няма, але 9 гадоў я ў дзяцінстве правёў у беларускім народным калектыве. Былі там свае цікавосткі ў гэтым калектыве. Вось у мяне ў дарослым узросце захацелася крышачку аднавіць свой досвед, такім незвычайным чынам генераваць музыку. Сёння я вам, напэўна, крышачку раскажу пра тое, што я генерую. Ну, у асноўным гэта такі фолк з сумесю электра, дабстэпа на тэксты беларускіх народных песень. Вось такое у мяне хобі, такая у мяне была мэта паспрабаваць гэта перакласці пра штучны інтэлект на сучаснае гучанне. Ну і сёння будзем разбірацца, як гэта можна рабіць самастойна за невялікія грошы. Я буду шмат размаўляць, шмат казаць. Я заўсёды шмат распавядаю. Звычайна кажу, што ў мяне выступы на гадзіну, а потым усё да 3 гадзін скатваецца. Таму як камусьці трэба будзе дадому, можна уставаць, сыходзіць, няма праблем. Потым можа быць, можна ў запісе паглядзець, як што. Ну, я думаю, што мы сёння за гадзінкі-2 справімся. Пытанні можна задаваць адразу, выкрикивать з зала. Памідорамі толькі не кідайцеся, ноутбук жалка. Вось, яйкамі таксама. Давайте паспрабуем пачынаць. Карацей, штучны інтэлект. Ну і дарэчы, тут QR-код ёсць. Па гэтым QR-кодзе вы можете гэтую прэзентацыю спампаваць сабе, потым там усе спасылачкі дома паглядзець. Гэты QR-код будзе яшчэ ў канцы прэзентацыі, таму вы яго паспееце потым сфотаграфаваць, як трэба будзе. Давайте з чаго пачнем. Пачнем з таго, што зараз творыцца ў свеце штучна-інтэлектуальнай музыкі. Хачу вам уключыць адзін трэк, мы яго паслухаем, і потым я распавяду вам, што гэта за трэк і чаму яго варта было паслухаць. Been beat down, but I don't stay low. Got mud on my jeans, still ready to go. Every scar's a story that I survived. I've been through hell, but I'm still alive.
drive. They said, slow down, boy, don't go too fast. But I ain't never been one to live in the past. I keep moving forward, never looking back, with a worn out hat and a 6-string Strat. You can kick rocks if you don't like how I talk. I'm gonna keep on talking and walk my walk. Ain't changing my tone, ain't changing my song. I was born this way, been loud too long. You can hate my style, you can roll your eyes, but I ain't slowing down, I was born to rise. So kick them rocks if you don't like how I talk. I'm gonna keep on talking and walk my walk. I've lost some friends, made a few new foes, but that's just life, that's how it goes. I ain't bending over just to please a crowd. If I fall down, I'll fall down proud. I talk my truth, I live my way. Ain't nobody gonna take my say. This road's been rough, but I learned the trade. It's sweat, soul and dues I paid. You can kick rocks if you don't like how I talk. I'm gonna keep on talking and walk my walk. Што я хацеў гэтым трэкам вам паказаць? Зразумела, што гэты трэк гэта трэк згенераваны штучным інтэлектам. Пра іншае я сёння распавядаць не буду. Але з гэтага трэку пачаўся хайп музыкі штучна-інтэлектуальнай, таму што гэты трэк патрапіў у чарты амерыканскіх білбордаў. У прыватнасці гэта даволі буйны выканаўца, выключна штучна-інтэлектуальны, і гэтая песня патрапіла у Billboard Country Digital Song Sales. Гэта такі рэйтынг амерыканскі, даволі папулярны па самых прадаваемых альбомах, наколькі я памятаю, электроннай музыкі, Digital Songs. І у лістападзе 25-го года гэтая музыка, гэтая песня, дакладна гэтая песня узначаліла гэты рэйтынг, і сам гурт атрымаў больш за 2 мільёны штомесячных слухачоў на Spotify. Чаму гэта выбітная падзея? Таму што, напрыклад, Макс Корж сёння мае 1 200 000 штомесячных слухачоў. Breaking Rust на сённяшні дзень мае 1 мільён штомесячных слухачоў. У пэўны момант ён, напрыклад, Макса Коржа абскакаў. Ці гэта ўзровень сусветных гуртоў? Напэўна, пакуль што не. У Металлікі 36 мільёнаў штомесячных слухачоў, але гэта ўжо некалькі адсоткаў. Як вы бачыце, статыстыка праслухоўванняў толькі на Spotify у гэтага штучна-інтэлектуальнага гурта даволі добрая, 25-27 мільёнаў праслухванняў, гэта толькі на Spotify. Цікава тое, што калі гэты трэк выйшаў у білборды, ніхто не ведаў, што гэты трэк згенераваны штучным інтэлектам. І калі высветлілася, што гэта AI-артыст, падняўся вялікі такі шум, хайп, а як ён зрабіў гэта, а пра што ён гэта зрабіў. І менавіта тады пачалі развівацца добра так, і грошыкі пачалі несці сервісам, праз якія гэтую музыку генеруюць. У прыватнасці мы сёння паглядзім, пабачым, як такую музыку можна генераваць праз адзін з сервісаў. Напрыклад, вось такі прыклад ёсць. Ёсць яшчэ шмат каналаў зараз на Ютубе, якія робяць проста даволі такую недарэчную штучна-электронную музыку, штучна-інтэлектуальную, бо папярэдні прыклад, ён быў даволі якасны, я не ведаю, калі чалавек не падрыхтаваны, ён не адрозніць. Ёсць каналы, якія проста робяць за 2 хвіліны музыку, выкладваюць, і ў іх па дзесятках мільёнаў падпісчыкаў, пра дзесятках, а то і сотнях мільёнаў праслухоўванняў. У прыватнасці, вось гэты канал Master of Profancy, 30 мільёнаў падпісчыкаў набраў за 4 месяцы. Там, канешне, ёсць свае гісторыі, што палова з гэтых падпісчыкаў былі боты, але тым не менш, топавыя песні ў гэтага гурта 100 мільёнаў праслухоўванняў, гэты гурт даволі шмат грошыкаў зарабіў. Зараз яны выкладаюць таксама песні, яны набіраюць па 5, 6, 7 тысяч праслухоўванняў, але тым не менш гэта быў прэцэдэнт. Гэта таксама здарылася вось акурат год таму, чэрвені 25-го году. Таму прыкладна год таму вось пачаўся гэты вялікі хайп штучна-інтэлектуальных трэкаў, музыкі. Прыкладна на той жа момант, вось станам на травень 25-го году, 4 з 10 найбуйнейшых каналаў на Ютубе, гэта Mr. Beast і іншыя каналы, у якіх больш за 100 мільёнаў падпісчыкаў, выкарыстоўваюць у сваім кантэнце, у кожным выпуску кантэнта выкарыстоўваюць штучны інтэлект. Гэта можа быць відэагенерацыя, гэта можа быць падрыхтоўка тэкстаў да выпускаў, а таксама гэта музычны кантэнт.
І гэта было год таму. Сёння я думаю, што 9 з 10 каналаў будуць выкарыстоўваць штучны інтэлектуальны контент у сваіх творах на Ютубе. Ну і Суна. Пра Суна мы будзем сёння шмат размаўляць. Караценька раскажу, што гэта галоўны сервіс па стварэнню музыкі, штучна інтэлектуальны, будзем сёння на яго глядзець. Зноў ж такі, прыкладна год таму Суна меў такую статыстыку. 7 мільёнаў трэкаў у Суна з'яўляліся за суткі. Зараз гэтая хуткасць яшчэ большая. 7 мільёнаў трэкаў, то бок карыстальнікі кожны дзень па 7 мільёнаў трэкаў розных генеруюць. Там даволі вялікая колькасць карыстальнікаў. І гэты сервіс даволі якасны. Я, як чалавек, якім карыстаецца гэтым сервісам, магу сказаць, што там прыкладна 6, 7, 8 генерацый з 10 слухаюцца добра. То бок, каб нешта зусім дрэннае атрымалася, што немагчыма слухаць, гэта 20-30%. А значыцца, ось 5 мільёнаў трэкаў сярэднестатыстычны слухач з гэтага сервіса можа паслухаць і можа нават не адрозніць іх ад сапраўдных рэальных трэкаў, асабліва калі ты не ведаеш мову, бо з мовай там ёсць праблемы, сёння на іх паглядзім гэтыя праблемы. Ну і вось афіцыйная статыстыка Spotify з іх сайту, яны на сайце пішуць, што ў іх уся база трэкаў, гэта, колькі там напісана, гэта 700 мільёнаў. То бок мы можам проста раздзеліць гэтую лічбу. 100 мільёнаў, прабачце, 100 мільёнаў трэкаў. Мы дзелім 100 мільёнаў на 7 мільёнаў, атрымліваем, што ў Суна станам год таму за 2 тыдні музыкі генеруецца больш, чым ва ўсім Spotify існуе на сённяшні момант. Ну, там трэба, канешне, азначыць, што Spotify з'яўляецца кожны дзень там па некалькі соцень тысяч трэкаў, як яны кажуць у сябе на сайце. Але тым не менш, Суна ўжо даўно пераплюнуў па трэках Spotify. І хтосьці можа сказаць, што у Spotify якасныя трэкі, іх людзі робяць, але хто спрабаваў у Spotify пашукаць якія-небудзь трэкі невядомыя, ведае, што ў Spotify таксама хапае усялякага незразумелага. Таму вось такія маштабы. Такія маштабы мы сёння маем. Штучна інтэлектуальнай музыкі генеруецца нашмат больш, чым той, якую стварылі людзі ўжо сёння. Ну і яшчэ крышачку статыстыкі, каб проста разумець, якое месца на рынку займае адзіны сервіс, а іх некалькі ёсць розных сервісаў, які стварае музыку. 100 тысяч карыстальнікаў цалкам і 100 мільёнаў карыстальнікаў, 2 мільёны з гэтых карыстальнікаў платныя. У параўнанні на Apple музыцы 93 мільёны, у YouTube музыцы 125 мільёнаў платных падпісчыкаў, але гэта з YouTube прэміумам. У Spotify 290 мільёнаў платных карыстальнікаў. Пры гэтым, як вы далей пабачыце, Суна гэта ўсё ж такі платформа для стварэння музыкі. Там яе можна слухаць, і яны рухаюцца ў той накірунак, каб стаць канкурэнтамі пляцовак для праслухоўвання музыкі, але ўсё ж такі гэта інструмент іншага кшталту. І на Apple, на YouTube, на Spotify заходзіць, каб паслухаць, а ў Суна заходзіць, каб пагенераваць. З гэтага пункту гледжання, лічбы даволі уражваюць. Ну, яшчэ для прыкладу, у ChatGPT на сённяшні момант, калі я не памыляюся, нешта каля 50 ці 60 мільёнаў платных карыстальнікаў. ChatGPT гэта самы папулярны на сённяшні момант сервіс увогуле. І Суна складае некалькі, 5-7% ад карыстальніцкай базы, напрыклад, ChatGPT. Менавіта вось з такой нагоды можна сказаць, што штучна інтэлектуальная музыка, яна запатрабаваная. Каб не было грошыкаў у гэтай сферы, не было б людзей, дакладней, каб не было слухачоў у гэтай сферы, не было б там і грошыкаў. Усе гэтыя сервісы, якія генеруюць музыку, яны жывуць на падпісках, што дзіўна, бо звычайна штучна-інтэлектуальныя сервісы жывуць за кошт грошай, якія несуць інвестары, якія вераць, што ў будучыні там нешта гэта ўсё акупіцца, Суна акупаецца, таму музыка гэтая запатрабаваная, і яна ўжо сёння канкуруе з папулярнымі сервісамі, таму чаму не далучыцца да гэтага тренду. Цяпер давайте крышачку пагаворым пра тое, як гэта працуе. У мяне заўсёды ёсць мінімальная база. Без базы мы не можам далей пайсці. Таму давайте паглядзім, як робіцца штучная інтэлектуальная музыка пад капотам. Калісьці гады 3 таму з'явіліся нейрасеткі. Нейрасеткі з'явіліся нашмат раней. ChatGPT, у мяне ёсць асобныя лекцыі на канале, можна пабачыць, як там з'яўляўся гэты штучны інтэлект. І вось калісьці у нас гадоў 5, напэўна, 2021-2022 год з'яўляецца штучны інтэлект, з якім можна паразмаўляць тэкстам.
напрыклад, ChatGPT, гэты штучны інтэлект, маркетологи его называют штучным інтэлектам, мы ў праграмаванні ўсё гэта называем нейрасеткамі і праграмным забеспячэннем вакол нейрасетак. Нейрасеткі — гэта ядро штучнага інтэлекту, гэта праграмны код, можна так сказаць. І ў прыватнасці ChatGPT працуе праз такі тып нейрасетак, які называецца Large Language Models, вялікая моўная мадэль. Сутнасць гэтай архітэктуры ў тым, што, і сутнасць усяго гэтага штучнага інтэлекту ў тым, што мы пішам туды нешта, гэта звычайна называецца промпт, і нейрасетка добра разумее, як працягнуць наш сказ, каб з гэтага атрымаўся дыялог, які чалавек зможа прачытаць. То бок нейрасетка нам не адказвае, яна нібыта працягвае дыялог, але для нас гэта выглядае так, нібыта яна нам адказвае. Гэта сутнасць Large Language Models, у прыватнасці GPT, гэта Generative Pre-trained Transformer, гэта таксама адна з архітэктур з падвідаў LLM. І вось яе сутнасць у тым, што мы паслалі туды нейкія токены, так званыя, то бок нейкія літаркі, букаўкі. Гэтыя літаркі неяк там апрацаваліся і прадказаліся наступныя літаркі. Прыкладна 3-4 гады таму сабраліся людзі, навукоўцы і музыкі і падумалі, што, слухайце, як гэтыя штукі добра працуюць з тэкстам, то можа і з музыкай можна. Але як з музыкай? Музыка — гэта ж не тэкст, але ўсе праграмісты ведаюць, што любы тып дадзеных можна перакласці ў тэкст. То бок мы можам уявіць, напрыклад, музыку ў выглядзе музычнай хвалі, музычную хвалю потым можна алічбаваць, і вось гэтае алічбаванне — гэта ўжо будзе прадстаўленне ў сімвалах, у тэкставых сімвалах, проста яны не будуць для нас чытаемымі. І вось на гэтай ідэі пачалі рабіць не новы тып нейрасетак, але вось удасканальваць стары тып нейрасетак, які працаваў з тэкстам, каб ён працаваў вось з гэтымі алічбованымі стужкамі, хвалямі, якія атрымліваюцца проста з алічбавання звычайных вось MP3 трэкаў. Так з'явіліся сеткі з назвай Stable Audio. Спачатку яны называліся Stable Diffusion, там свае асаблівасці. Stable Diffusion — гэта архітэктура, якая таксама працуе з лічбачкамі, пераўтварае іх і прадказвае наступнае, але яна не проста прадказвае наступнае, яна адразу прадказвае нібыта ўсё, што трэба адказаць карыстальніку, але звычайна з першага разу атрымліваецца нейкая абздура, і потым яна ўдасканальвае адказ, пакуль ён не будзе трапным па меркаванню гэтай нейрасеткі. Гэта называецца дыфузія, то бок гэта генерацыя адказу з шуму. Дыфузія, шум — гэта нешта падобнае. І гэты тып нейрасетак спачатку выкарыстоўваўся для генерацыі відарысаў. Stable Diffusion. Прыкладна так гэта выглядала. Мы пішам нейкі промпт, зрабі фатаграфію астранаўта, які на лошадзі катаецца. І вось гэтая сетка, яна спачатку генеруе нейкі шум, а потым праз некалькі ітэрацый робіць з гэтага ўжо прыстойны відарыс. І вось чамусьці, музыканты і навукоўцы, яны вырашылі, што мы не будзем выкарыстоўваць LLM, мы будзем выкарыстоўваць Stable Diffusion. У нас ёсць выявы стужак, хваляў. Прыкладна так выглядае там дыскрэтызацыя музыкі на хвалі. Вось як можна праіграць гэты малюнак злева направа, і у нас атрымаецца нейкая музыка, бо гэта літаральна набор некаторых хваляў, якія можна лёгка ператварыць у музыку. І вось падумалі навукоўцы, што мы можам навучаць нашу сетку на вось такіх выявах, і яна проста потым будзе генераваць праз механізм Stable Diffusion, будзе генераваць новыя такія выявы. І яно спрацавала. І так з'явіліся сеткі з архітэктурай Stable Audio. То бок мы на ўваход гэтым сеткам падаем выяву, гэтая выява неяк алічбоўваецца, гэтую нейрасетку навучылі генераваць новыя выявы, якія генеруюцца ў адпаведнасці з паведамленнямі, якое мы адпраўляем. Напрыклад, зрабі мне фанкавы базлайн з джазавым саксафонавым соло. І гэтая нейрасетка, так як яна навучалася на велізарнай колькасці вось такіх малюнкаў, літаральна на ўсёй музыцы, якая існуе, яна прыкладна ведае, якую стужку трэба згенераваць. Вось яна яе генеруе, і потым гэтая стужка даволі лёгка можа праігрывацца праз усялякія праграмныя прылады, якія нескладана пішуцца. І ў выніку у нас з'яўляюцца такія сервісы. Адным з самых папулярных на той момант сервісаў, які ва онлайне генераваў такія стужкі, быў сайт Refusion. Зараз ён, на жаль, не існуе, але вельмі цікава, як гэта выглядае. Вось прыкладна так гэта выглядала. То бок ёсць стужка, якая генеруецца ва онлайне. У нас тут така ёсць акенца для промпта. Мы можам сюды напісаць стыль, які нам патрэбны, і наша сетка пад капотам адразу пачынае перагенероўваць выявы гэтых хваляў. Гэтыя хвалі даволі нядрэнна спалучаліся, і у цябе атрымліваецца такі інструмент,
нібыта діджеінгу ва онлайне можна было вось так балавацца, уводзіць розныя стылі і атрымліваць музыку. Якасць была такая сабе. Ну, то бок, чутно, што не вельмі добрая якасць. Але тым не менш гэта спрацавала. І гэта дало надзею, што можна далей эксперыментаваць з нейрасеткамі і рабіць штосьці больш якасна. Бо ў міры штучнага інтэлекту яно заўсёды так працуе. Спачатку трэба паказаць, што ідэя працуе, што яна камусьці патрэбная, а ўжо толькі пасля гэтага будуць даваць грошыкі на тое, каб развіваць ідэю. І ўжо менавіта вось, калі Stable Audio спрацаваў, напэўна, нейкія інвестары вырашылі, што можна даць грошыкаў, паспрабаваць гэты механізм неяк перанесці на ўжо LLM, на LLM-кі, якія з тэкстам працуюць. Там яшчэ такі нюанс, што к таму моманту, да таго моманту сеткі, якія працуюць з тэкстам, яны сталі даволі буйнымі, вялізарнымі і даволі моцнымі, нашмат больш мацнейшымі, чым сеткі, якія генеравалі відарысы. І таму наступным крокам у паляпшэнні якасці генерацыі музыкі відавочна было, што трэба было б неяк перанесці гэтую базу на Large Language Models, бо яны проста больш магутныя, чым дыфузіённыя сеткі. Ну і прыкладна з таго моманту пачалі развівацца вось накірункі, калі тэкставыя нейрасеткі, LLM-кі генеруюць музыку вось так, як я спачатку распавядаў. То бок гэтыя хвалі яны лічбоўваюцца, і ўжо на гэтых лічбачках мадэлі навучаюцца і потым умеюць гэтыя лічбачкі прадказваць далей. Тут цікавы момант, калі са звычайнымі нейрасеткамі, якія працуюць з тэкстам, вось кшталту чату GPT, у нас ёсць два накіраванні, ёсць закрытыя сеткі, якія вырабляюцца там кампаніяй OpenAI, Anthropic, якія нібыта самыя магутныя, і ёсць адгалінаванне адмыслоўцаў, якія робяць адкрытыя сеткі, адкрытую навуку, і гэтыя сеткі можа кожны з вас там выкарыстоўваць, як мае патрэбны досвед. Open source так званы. І праз гэта у нас як бы у свеце ёсць палярнасць такая, як, напрыклад, кампанія OpenAI нам забароніць выкарыстоўваць чат GPT паўсюль, то мы зможам выкарыстоўваць open-source сеткі, нейрасеткі. Яны зараз па якасці, дарэчы, набліжаюцца да закрытых сетак. Там усё добра. З генерацыяй музыкі яно так не пайшло чамусьці. Чамусьці, калі кампаніі, вось, якія музыку генеруюць, зразумелі, што на гэта можна зарабляць грошыкі. І прычым грошыкі больше, чым на чаце GPT. Так атрымалася, што грошыкі за генерацыю тэкста не хацелі несці, а грошыкі за генерацыю вось такой музыкі, да нават кандовай крыху, такой незразумелай, ужо неслі людзі. То ўсе кампаніі, якія пачалі вырабляць за гэтыя сеткі для генерацыі музыкі, яны адразу сказалі, яны адразу прытрымліваліся тактыкі, што мы не будзем нікому паказваць, як мы гэта робім, гэта наша камерцыйная тайна, нясіце нам грошыкі. І гэта спрацавала насамрэч, бо чат GPT ён убытачны дагэтуль, а вось Суна і іншыя сервісы, яны плюс-мінус выходзяць на прыбытак. Таму, як працуюць сучасныя нейрасеткі, якія генеруюць даволі якасны вакал і музыку, амаль што не адрозную ад чалавечага, мы сказаць не можам, гэта камерцыйная тайна. Ёсць open-source аналагі, але ім вельмі далёка да якасці таго, што мы сёння пабачым у Суна. Ну, тым не менш, некаторую інфармацыю мы ведаем. Вось, як па-простому, то прыкладна так яно і працуе. Тое, што я вам распавядаў. Мы пішам запыт, ён жа промпт у гэты сервіс. Мадэль з гэтага промпту вылучае некаторыя рысы, некаторыя характарыстыкі, якія трэба улічваць пры стварэнні музыкі. Гэта можа быць настрой, вакал, тэмп, жанр, нават часам гэта могуць быць пэўныя сказы, каб прагаварыць пэўны тэкст. Гэта ўсё вылучаецца і потым падаецца на генерацыю мадэлі. Хутчэй за ўсё, там зараз у сучасных сервісах не адна мадэль выкарыстоўваецца, хутчэй за ўсё выкарыстоўваецца некалькі мадэляў. Адна мадэль можа, напрыклад, генераваць голас, іншая мадэль можа генераваць музыку, яшчэ якая-нибудь можа там генераваць, дарабляць наш промпт, каб ён лепей успрымаўся, і потым якая-нибудь надмадэль можа ўсе гэтыя вынікі зводзіць у адзін трэк. Мы не ведаем, як гэта працуе, але факт у тым, што пад капотам у іх выкарыстоўваюцца вось гэтыя Large Language Models. Ну і ў выніку мы атрымліваем гатовы трэк. Неяк так, зусім спрошчана, неяк так гэта працуе. Калі камусьці цікава, як гэта больш дакладна працуе з тэхнічнага пункту гледжання, то я раю проста загугліць open-source-ныя аналагі Суна, open-source Suna Analogs. Дзякуй за пераклад на ангельскую, Лёша. І проста паглядзець, як збудаваны гэтыя сервісы ў GitHub. Ну, вы там нічога новага, як разбіраецеся ў нейрасетках, не пабачыце. Там звычайныя LLM-кі, проста з іншымі энкодарамі, так званымі. Ну і якасць там, адпаведна, будзе не такая, як у топавых сервісаў. Яшчэ я сустракаў пытанне, чаму мы не працуем з MIDI, бо нібыта фармат MIDI гэта ўжо гатовы лічбаваны фармат,
і чаму на ім не навучыць нейрасеткі, бо ў нейрасетак, забегаючы наперад, скажу, што ў іх вельмі вялікія хібы адносна генерацыі менавіта таго, што мы хочам. Калі з чатам GPT мы яму скажам, напішы, што я добры і харошы, ён напіша, што ты добры і харошы, то з аўдыасеткамі так не атрымаецца. Нельга напісаць, скінуць нотны стан, напісаць, зрабі мне дакладна такую музыку. Ці напець штосьці і сказаць, зрабі так жа. Усе гэтыя аўдыасеткі, яны вельмі адвольны вынік даюць. Максімум яны будуць сачыць за вашым тэкстам, яны будуць, адпаведна, спяваць ты тэкст, які патрэбен, але вось з жанрам, з нейкімі фішачкамі музычнымі, там все вельмі складана. І адсюль паўстае пытанне, так а чаму не праз MIDI? Праз MIDI можна было б закінуць адразу ўсе трэкі, не ўсе трэкі, усе там ноты, усе парты, і ўсё б яно класна згенеравалася, ўсё зразумела. Ну, справа ў тым, што MIDI ў параўнанні дадзеных у фармаце MIDI ў параўнанні з дадзенымі ў фармаце MP3, а нейрасеткі навучаліся на MP3 у асноўным, бо гэта пераважны фармат, ну, MIDI зусім няма на фоне гэтых дадзеных. З пункту гледжання проста колькасці дадзеных. А каб навучыць добра нейрасетку, трэба шмат дадзеных. Кампанія OpenAI займалась, яна існуе з 2016 года, камерцыйныя прадукты не паказалі у 20, ось блытаюся, ці ў 21-м, ці ў 22-м чат GPT выйшаў. Вось увесь гэты час, там 5-6 гадоў, яны проста збіралі дадзеныя. Это петабайты дадзеных. Так? Чому справа в тому, що немає можливості зрозуміти, який вектор будувати. Тому що коли MP3, то фронт-буфер закодовано. А коли нам потрібно, коли б це було якимось WAV-форматом, якимось докладом, без кодировки, це докладний вектор ми будували. Це було тоді легше. Ні, так і WAV так само. Справа в тому, що немає дадзених, на яких тренуватися. Дадзеных хапае. І WAV, і MP3 выкарыстоўваюцца. Зразумела, што MP3 будзе сильно пажаты фармат, але тым не менш, так, ну, тоже больш тэхнічнае пытанне. Ёсць такія штукі, называюцца энкодеры, якія пераўтвараюць тое, што мы падаем на ўваход нейрасетцы у яе прадстаўленне ўнутранае, гэта называецца вектарная прастора. Дык вось ёсць энкодеры для розных тыпаў дадзеных і для MP3 і для WAV. Разумеюць, яны могуць іх сапастаўляць. Канешне, і MIDI таксама выкарыстоўваецца ў навучанні. Усё, што можна, выкарыстоўваецца, але проста колькасць MIDI ўсё роўна на фоне ўсіх астатніх дадзеных вельмі маленькая, і збудаваць сетку толькі на MIDI дадзеных, ну, немагчыма, не хопіць гэтых дадзеных. Ну, прынамсі, пакуль што не хапае, можа, калісьці мы пабачым. Ну, але вось адпаведнасць таму, што мы хочам у промпце ў нейрасетак, якія генеруюць музыку, не вельмі дакладная. Ну, менавіта праз тое, што навучаліся яны на не вельмі дакладных дадзеных і, ну, і працуюць даволі такім імавернасным чынам. З тэорыі ўсё, не буду болей грузіць, бо там далей будзе нейкі фарш. Давайте тыповыя прыклады выкарыстання, ну, з майго жыцця, я думаю, можа хтосьці з вас яшчэ дадасць які-небудзь прыклады выкарыстання. Ну, па-першае, генерацыя паўнавартаснай музыкі, вось тое, што мы з вами слухалі, тое, што можна на Spotify заладаваць, можна сябрам паказаць, з бацькамі пажартаваць. Ха-ха-ха, мама, ты толькі што праслухала штучны інтэлект, а не чалавека, і у мамы дэпрэсія на месяц. Гісторыя з уласнага досведу. Вось, хтосьці грошыкі на гэтым зарабляе, пра гэта таксама паразмаўляем. Я шмат выкарыстоўваю для генерацыі фонавай музыкі, саундтрэкаў, падложак. Справа ў тым, што на сённяшні момант штучная інтэлектуальная музыка, якую мы генеруем праз афіцыйныя сервісы, яна ніяк пакуль што аўтарскім правам не падпарадковваецца аўтарскаму праву. То бок аўтарскае права належыць нібыта сервісу, які гэту музыку стварыў, а гэты сервіс аддае гэта аўтарскае права вам, калі вы набываеце падпіску. Ну і калі вы гэтую падпіску сканчваеце, аўтарскае права ўсё роўна пакуль што з вами застаецца. Але аўтарскае права гэта такая даволі слізкая сцежка, шэрая зона, там усё можа змяніцца вельмі хутка, могуць якія-небудзь судовыя справы з'явіцца, могуць піраты з'явіцца. Ну, але тым не менш, ну, пакуль што для YouTube музыкі фонавую музыку з шаі выкарыстоўваць можна. І яшчэ такі нюанс, што гэтай музыкі шаішнай так шмат генеруецца, што проста пакуль што няма сістэм, якія маглі б такую колькасць музыкі пераправяраць на аўтарскае права. Ось самая буйная, напэўна, і самая моцная сістэма праверкі кантэнту на аўтарскае права ў Ютубе знаходзіцца. Ютуб усе заладаваныя відосы правярае на тое, каб там не было аўтарскага кантэнту, у тым ліку музыкі. І вось, ну, Ютуб просто не вывозіць. Ну, 7 мільёнаў трэкаў на дзень, ну, там ніякіх вылічальных магутнасцяў не хопіць. Што яшчэ? Маркетынгавыя аўдыафайлы, цікавы накірунак. Не ўсе ведаюць, што гэтыя сервісы не толькі музыку могуць генераваць, яны могуць генераваць якія-небудзь
дыктарскія замалёўкі. Напрыклад, можна папрасіць Суна згенераваць рекламный слоган, я не ведаю, приходьте у наш бар выпить пиво с белорусами. Только ты прямо в промте пишешь, вось промоў мне гэтую фразу у таким-то стыле. І для нейрасеткі няма розніцы прапець гэтую фразу ці ў нейкім стылі прамовіць. То бок можна выкарыстоўваць нейрасеткі, каб рабіць вось такія маркетынгавыя матэрыялы. Ёсць лепшыя сервісы, якія робяць дакладна тое, што вы просіце. Нейрасеткі, якія музыку генеруюць, яны там будуць шмат ад вольнасцяў рабіць, але тым не менш цікавыя варыянты атрымліваюцца. І што ў нас яшчэ? Мінусы, зразумела. Карацей, можна ў гэтых сервісах генераваць паўнавартасныя тэксты, і потым гэтыя сервісы дазваляюць вырезаць адтуль вакал. Не сказаць, што вельмі якасна, але даволі якасна, чтобы рабіць мінусы. Напрыклад, я думаю, Саладуха ўжо, напэўна, так робіць. Карацей, можна не плаціць людзям, можна зрабіць песню, якая табе спадабалася, выразаць адтуль вакал і потым перапець. Але я такі варыянт не вельмі, канешне, люблю, гэта не вельмі такое добрае выкарыстанне. Лепей гэта выкарыстоўваць для эксперыментаў і натхнення. Вось варыянт для музыкаў. Мы сёння пабачым, што у гэтых сервісах можна і трэба гуляцца з прамтамі, дык вось як натхнення няма, тэкст ёсць, можна закінуць гэты тэкст у розных жанрах, паглядзець, як яго можна спяваць, як яго можа штучны інтэлект спяваць, і можа штосьці з гэтага вам спадабаецца, можа нават нейкі рыф спадабаецца, і потым ужо гэта перанесці ў жыццё. Дарэчы, гэта тое, за што мне прилетае ад музыкаў часцяком. Ось у меня быў трек 20-й на верш Насты Кудасавай пра беларускія падзеі 20-го года. Мы да дня народзінаў, калі не памыляюся, Насты Кудасавай гэты трек зрабіў. Даволі класны, там жаночы вакал, але ў каментары некаторыя людзі прыйшлі і сказалі, а што ты, не мог там нашых беларусак паклікаць, запісацца на студыі, каб гэта ўсё было якасна, не пра штучны інтэлект. Як ты растлумачыш, што ты на гэта вытраціў не паўжыцця, а у цябе там было 6-7 гадзінаў і выйшла даволі якасна. То бок ёсць такія меркаванні, што трэба эксперыментаваць, а потым ужо людзям аддаваць. Як бюджэты ёсць, і ёсць час, і вы гэтым займаецеся, таксама добры варыянт выкарыстання штучнага інтэлекту. Можа, хтосьці яшчэ прапануе якія-небудзь варыянты, я не ведаю, хтосьці, можа, музыку піша. Казкі дзецям. Файны варыянт. Пра Суна таксама? Где она может быть головным персонажем. Ей подобается, когда купляешь бутылку в колы, где написано твое имя. А там казка пропівається прям? Пропівається? Ні, піс не треба. Пяється, пропівається, співається. Так, круто. Я сёння, дарэчы, не буду распавядаць пра іншыя спосабы ўжывання штучнага інтэлекту для генерацыі аўдыо, бо там ёсць яшчэ і дабінг, і замена голасу, і кланаванне голасу. Але ў гэтым усім займаюцца іншыя нейрасеткі, таму што там патрэбна дакладная адпаведнасць, задачы. Сеткі, якія ствараюць музыку, яны ўсё ж такі больш такія творчыя сеткі. Яны шмат чаго робяць таго, чаго мы ад іх не хочам, але часцяком атрымліваецца нядрэнна. Добра. Галоўныя гульцы. Галоўных гульцоў на сённяшні момант некалькі. Два з самых галоўных гэта сервісы Суна і Юдео. Прычым яны ішлі літаральна побач адно з адным доўгі час, але Суна апошнія месяцы вырваўся наперад як па якасці генерацыі, так і па сервісу, які ён дае сваім карыстальнікам вакол генерацыі. Вы сёння пабачыце, што там ёсць шмат чаго, што можна рабіць з гэтым Суда. Але Юдео таксама нядрэнны. Я, прынамсі, усе трэкі генераваў праз Суна, напэўна, але дакладна не памятаю, можа не ўсе. Не, у мяне платны аккаунт, распавяду чаму. Але праз Юдео таксама можна добрыя трэкі генераваць, даволі якасны сервіс. Ёсць яшчэ два гульцы ад буйных кампаній, якія распрацоўваюць не толькі штучны інтэлект для генерацыі музыкі, бо Суна і Юдео гэта канкрэтна кампаніі, якія ось менавіта на генерацыі музыкі спецыялізуюцца. Ёсць яшчэ Eleven Labs і іх сервіс Eleven Music.io. Eleven Labs займаецца менавіта працай з голасам, з агучкай, з заменай голасу, з кланаваннем голасу. Гэта лідар, топ-1 кампанія, топ-1 лабараторыя. І яна польская, што цікава. Так, яна польская, дарэчы. Але ось у іх з'явіўся яшчэ Eleven Music.
Айо сервіс такі сабе ў параўнанні з Сунай з Юды гэта дзіцячы садок, але ў іх буйныя планы, у іх буйныя інвестыцыі, у іх буйная навуковая база, вельмі добрыя навукоўцы, таму можа быць у іх штосьці таксама атрымаецца, каб канкураваць. Ну і мадэль Lyria 3 гэта мадэль па стварэнні музыкі ад кампаніі Google. Google робіць шмат штучнага інтэлекту. Гэта топ-3 кампанія, якая вырабляе штучны інтэлект па магутнасці ў свеце, прыватнасці іх сетка, іх сервісы, іх сетка пад назвай Gemini. Вось у нас ёсць ChatGPT ад кампаніі OpenAI, у нас ёсць Claude ад кампаніі Anthropic, у нас ёсць Gemini ад кампаніі Google, 3 самыя магутныя нейрасеткі ў свеце, і вось кампанія Google яшчэ робіць музычную нейрасетку. Ну, яна таксама не вельмі добра музыку генеруе, ну, але як пабалавацца так крышачку, то можна паспрабаваць. Паспрабаваць гэтую мадэль можна праз дапаможнік, праз чат-інтэрфейс gemini.google.com. Але там яшчэ на 2 тыдні таму выйшла новая мадэль у кампаніі Google, называецца Gemini 3.5 Flash. Гэта так званая Omni-мадэль, якая можа працаваць на уваходзе і на выхадзе не з адным тыпам даных, а з некалькімі. У прыватнасці на ўваходы яна можа прымаць тэкст, відэа, аўдыа, тэкст, відарысы і аўдыа, а на выхадзе яна можа выдаваць тэкст, відарысы, відэа і аўдыа. І вось гэтая сетка, яна можа сярод іншага таксама генераваць музыку. Што цікава, сюды можна было падключыць і ChatGPT, але ChatGPT, вы ведаеце, напэўна, што у іх ёсць галасавы дапаможнік у аплікацыі мабільнай, на сайце. Можна не проста тэкст пісаць, можна ўключыць галасавы асістэнт і з ім размаўляць, і там генерацыя голасу у гэтага асістэнта даволі добрая. Дык вось у іх таксама выкарыстоўваецца ўнутры Omni-мадэль, якая можа працаваць з усялякімі тыпамі дадзеных на ўваход і на выхад. Што значыць наогул з усялякімі тыпамі дадзеных? Гэта значыць, што нейрасетка, яна ўспрымае тэкст, аўдыо, відарысы і часамі відэа у сябе ва ўнутраным сваім уяўленні ў вектарнай прасторы як адзіны тып дадзеных. І таму гэтыя омні-сеткі ці мультимадальныя іх яшчэ называюць, яны даволі добра разумеюць сэнс. Ты можаш у гэтую сетку адправіць слова котик, адправіць відарыс коткі, адправіць голасам котка, і ва ўнутраным гэтым уяўленні нейрасетка будзе гэтых котак 3 розных ставіць прыкладна ў адным месцы і потым аднолькавым чынам з імі працаваць. Праз гэта ChatGPT можа на сённяшні момант добра маляваць выявы. Але чаму я пра ChatGPT загаварыў? Таму што калі яны толькі першую версію гэтай Omni-мадэлі выкацілі, якая ўжо магла аўдыо генераваць на выхадзе, то першыя некалькі тыдняў гэтая мадэль магла спяваць. Я не запісаў, на жаль, як яна спявала, але можна было ChatGPT папрасіць там не проста гавары там, не ведаю, тонам якога-нибудь вядомага чалавека, а можна было папрасіць яе праспяваць, там, не ведаю, як лейбонік праспяваць. І яна магла праспяваць у стылістыцы лейбоніка. Але OpenAI хутка зразумелі, што там зусім будзе дупа з аўтарскім правам, у іх і так там былі праблемы, і яны проста падрэзалі гэты варыянт. Я думаю, што зараз яны крышачку локці свае грызуць, таму што ў Суна даволі нядрэнна ўсё ідзе. Але пакуль што ChatGPT не дазваляе музыку генераваць. Добра. Ну і давайте, можа, зараз, калі у вас ёсць пытанні, то пазадаем пытанні, як не, то пойдзем глядзець на то, як выглядае Суна. Окей, без пытанняў, гэта я люблю. Нашмат лепш стала якасць пасля таго, як бібліятэку Spotify злілі? Нашмат. Новая мадэль выйшла. Добра, тады пачнем з Суна. Калі вы захочаце дома паспрабаваць генераваць музыку, то я вам вельмі раю. Суна, гэта лідар. Гэты сервіс не каштуе шмат грошай. Літаральна план за $10 на месяц дае вам амаль што безлімітныя магчымасці. Я яго выкарыстоўваю. За $10 вы сможаце генераваць 500 трекаў на месяц. 500 трекаў на месяц гэта колькі, каб разумець. Калі ты генеруеш у Суна трек, то звычайна ён выдае табе 2 варыянты. То бок вось адна генерацыя гэта 2 варыянты. У мяне ў сярэднім, каб атрымаць штосьці, што мне падабаецца, сыходзіць 100 генерацый. Ладно, в сярэднім 50. То бок недзе 100 трекаў мне Суна генеруе, каб мне атрымалася штосьці, што мне падабаецца, што можна дапрацаваць. І адпаведна ў месяц я магу на гэтым тарыфным плане рабіць 5 паўнавартасных трекаў, як захацеў бы, але у мяне няма часу, таму я там добра, калі адзін раблю, мне хапае. Калі не хапае гэтага плану, можна набыць за $30 на месяц, там больш крэдытаў, у іх усё адбываецца ў крэдытах, кожная генерацыя каштуе крэдытаў, там будзе прыкладна 2000 трекаў у месяц вам даступна.
Ну, але гэта не тое, каб вельмі трэба. І гэты тарифны план преміум ад Pro адрозніваецца толькі тым, што яны на прэміуме, ну, па-першае, даюць больш токенаў, па-другое, яны даюць там так званую студыю, якой можна нібыта музыку рэдагаваць вось па стужках, там, басовую партыю змяніць, барабанную партыю, але гэта працуе просто супер дрэнна, супер кепска, таму не раю. Я паспрабаваў, шкадаваў, што $30 спаліў. Яно не трэба. Ну, і яшчэ ў іх ёсць бесплатны тарифны план. Зараз мы на яго паглядзім. Я просто адразу вам покажу і скажу, чаму яго, напэўна, вам не трэба набываць. У бесплатным тарифным плане вам дадуць 10 генерацый на дзень, то бок 10 песень на дзень, это атрымліваецца 5 генерацый, але там не будзе тых фішак, якія я вам буду сёння паказваць, яны вельмі важныя. Там не будзе вам даступны звычайны рэдактар, які спатрэбіцца, калі вы захочаце падправіць сваю песню. Вам не будзе даступнае захаванне галасовых. Гэта важна, напрыклад, для тых, хто хоча генераваць музыку не толькі ў адной стылістыцы, але з адным гучаннем вакалу. Праз Suno можна зрабіць свой гурт, які будзе гучаць ад песні да песні прыкладна аднолькава па голасе. Вось гэтага вам не дасць бесплатны рэжым. Ну і там шмат іншых абмежаванняў, насамрэч. Калі вы будзеце экспартаваць музыку, я сёння покажу, то на бесплатным тарифным плане вы сможете толькі MP3 экспартаваць. Ну, а калі вы хочаце штосьці якаснае зрабіць, то вам патрэбен WAV, а нават не WAV, а па стужках разбіты, некалькі WAV файлаў. Гэта вам бесплатны тарифны план, на жаль, не дасць. Добра. Ой, так. Давайте тады глядзець на базовый функцыянал. Адразу вам покажу, як выглядае Suno, базовый яго функцыянал. Калі вы набудзеце подпіску, то у вас адкрыецца вось такі інтэрфейс. Ён выглядае нібыта крышачку складана. Адразу чалавек, які не ведае, што такое Suno, ён заходзіць і думае, што гэта пляцоўка па праслухванню музыкі. Бо тут адразу табе даступныя розныя стваральнікі музыкі, розныя трекі, нейкія топавыя трекі. Ты тут можаш абраць нават трекі пад настрой. Ёсць, канешне, тут акенца, дзе можна ўвесці адразу нейкі промпт, і табе нешта згенеруецца, але ўсё ж такі Suno паціху разумее, што ён будзе канкурэнтам Spotify, а не пляцоўкай для стварэння музыкі ў першую чаргу. Таму яны зараз прасоўваюць вось нібыта каталаг музыкі. Тут можна нават радыё сабе настроіць. Я часамі ў машыне, як еду, там уключаю штосьці паслухаць, ёсць даволі добрыя варыянты. Плюс яны навучаюцца на той музыцы, якую вы слухаеце, то бок яны з цягам часу пачынаюць лепей разумець, што вам падсоўваць, каб вам падабалася. Але ўсё ж такі для нас сёння важна, што Suno гэта інструмент для стварэння музыкі. Таму для нас самая галоўная ўкладка гэта Create, ну і Library. Нам ва вкладку Create гэта стварэнне па-беларуску, нам не трэба адразу ісці, я прапаную адразу ісці ў бібліятэку Library. Ладно, давайте ў Create пойдзем. Там просто Library таксама адкрыецца. Нахлусі вам. Укладка стварэння музыкі. Вось гэта наша галоўная альма-матер. Што ў нас тут така? Не альма-матер, галоўная наша пляцоўка. На жаль, тут не вельмі добра бачна, но але я спадзяюся, плюс-мінус вам зразумела, што тут адбываецца. Карацей, базавая база таго, што трэба ведаць пра Suno. Гэта сервіс па генерацыі музыкі. Гэта не мадэль, гэта сервіс. Гэты сервіс выкарыстоўвае розныя мадэлі. У ім можна выкарыстоўваць розныя мадэлі для генерацыі музыкі. Усе гэтыя мадэлі можна абіраць вось тут зверху ў інтэрфейсе, і вам патрэбная самая апошняя мадэль. Звычайна самая апошняя мадэль, яна лепш за ўсё можа генерировать музыку. На сённяшні момант гэта версія 5.5. Дарэчы, яна вам не будзе даступная, калі у вас будзе бесплатная подпіска. На бесплатнай подпісцы вам будзе даступная мадэль, якая была актуальная паўгады таму, версія 4.5. Розніца ў мадэляў ёсць. Мадэлі версіі 4.4.5, напрыклад, беларускую мову генеруюць значна горш. Вымаўленне ў 5.5 лепей працуе. Складанасць музыкі таксама адрозніваецца. Таму раю падпісацца, ўсё ж такі адразу спрабаваць версію 5.5. Плюс, калі вы набудзеце падпіску і ўжо згенеруеце некалькі трэкаў, якія вам спадабаюцца, гэтыя трэкі можна будзе там у плейлісты свае аб'ядноўваць, і потым на гэтых трэках можна сваю уласную мадэль навучыць. Гэта называецца Create Custom Model, напрыклад, для таго, каб генераваць у тым жа стылі, з тым жа гучаннем музыку для свайго гурта. То бок яшчэ больш Suno ідзе ў сервіс па генерацыі музыкі менавіта для гуртоў.
а не просто для рандомнай генерацыі, выпадковай генерацыі, якая трек ад трека вельмі адрозніваецца. Далей у нас ідзе рабочая прастора, працоўная прастора, у якой мы, уласна кажучы, робім трек. У гэтай прасторы ёсць 3 налады: Simple, Advanced, Sounds, то бок простыя налады, налады непростыя, складаныя, прасунутыя, і генерацыя гукаў, трекаў па такіх крышачку ўжо больш дэтэрмінаваных наладах. Калі хочацца проста пабалавацца, то мы ідзем у Simple, і ў Simple рэжыме ад нас просяць проста напісаць апісанне таго, што нам трэба. То бок мы тут літаральна пішам на любой мове, што хачу там, не ведаю, дыска-пола, і вось табе тэкст для гэтага дыска-пола. Мы ж у Польшчы. І оно генеруе табе тэкст на дыска-пола. Але Simple рэжым ён не цікавы, бо тут мала налад. Звычайна я работаю з Advanced рэжымам. Зараз вам яго покажу. Давайте яшчэ на Sounds посмотрим. Sounds гэта прыкладна тое ж самае, толькі тут генеруецца не музыка з голасам, а генеруецца просто музыка. І тут можна задаць тып музыкі, можна задаць у прамце стылістыку музыкі, а таксама битрейт і гэты, што там, сам уже не бачу. І ключ. Гэта музыканты ведаюць, там, так, гэта си, диез, нешта там, вось гэта, тональ. Можа і так, можа просто ключ. Карацей, гэта таксама і для мяне, я музычнай адукацыяй не валодаю, што там, BPM нейкія, да халеры. Карацей, Advanced рэжым, гэта тое, што нам больш за ўсё цікава. У Advanced рэжыме у нас две галоўныя налады. Па-першае, гэта акенца для тэксту, які будзе спяваць штучны інтэлект, lyrics. Па-другое, гэта акенца для стылістыкі. То бок у Суна мы падаем 2 промпты: тэкст і стылістыку. Тэкст заўсёды дакладна апрацоўваецца, то бок тое, што ў тэксце напішаце дакладна, амаль што дакладна, хутчэй за ўсё праспяваецца, без выразанняў, без пропускаў. Стылістыку мы прапісваем вельмі падрабязна. Я вам пакажу, як гэта рабіць не рукамі. Чым больш падрабязна мы апішам, што мы хочам у стылістыцы, тым больш генерацыя будзе адпавядаць таму, што мы чакаем. Але, на жаль, тут нідзе нельга ўставіць ноты, тут нідзе нельга ўставіць MIDI-файлы, каб вось згенеравалася дакладна тое, што ў вас у галаве. І яшчэ тут ёсць такія налады, зверху можна дадаць аудыё-рэферэнс, то бок калі у вас ёсць трек, ці вы можете запісаць сваю партыю, заладаваць сюды, і тады генерацыя сапраўды будзе адпавядаць таму, што вы запісалі. Не вельмі моцна, не на 100%, але вось такі варыянт разглядаецца. Калі вы хочаце, каб генерацыя адпавядала вашаму треку, то можете падаць сюды рэферэнс. Адразу адказваючы на пытанне, ці можна падаць сюды, не ведаю, песню Na'Vi Band і атрымаць кавер на Na'Vi Band, нельга, таму што ў Суна таксама ёсць контент ID-сістэма, якая аўтарскае права адсочвае. Суна вам скажа, што гэты трек, ён пад аўтарскім правам, ідзіце да аднаго месца. Можа спрацаваць. Але каб напець усё ж такі гэта не вельмі дакладна, нейрасетцы трэба музыка менавіта, а не проста напеў. Напеў хутчэй падыдзе для ўкладкі Voice. Это такая новая функцыя. Вы сапраўды можете пасядзець, паспяваць, і потым Суна будзе генераваць музыку з вашым вакалам. Працуе гэта не вельмі якасна, але яны працуюць над гэтым функцыяналам, ён новы, ён у бета-рэжыме, то бок можна будзе ў хуткім часе свой голас скланаваць і потым генераваць яго. І таксама тут можна захоўваць галасы ўжо, якія вы стварылі. То бок вы ствараеце музыку, вам спадабаўся голас, які там гучыць, вы зможаце яго захаваць, ён у вас тут будзе даступны, можна будзе потым гэты голас прымяніць у іншых генерацыях. Вось. І ёсць яшчэ inspiration, то бок натхненне ўкладка. Сюды можна проста дадаваць трекі, якія вы ўжо згенеравалі, якія вам спадабаліся, каб ваша новая генерацыя была прыблізна ў той жа стылістыцы. Я з гэтага нічога не выкарыстоўваю, мне оно не асабліва патрэбна. Я звычайна выкарыстоўваю толькі лірыку. У маім выпадку гэта ці беларускія народныя песні, ці вершы нашых пісьменнікаў. Сам тэксты я адзін раз у жыцці пісаў, больш не пішу, гэта складана. Гэтым хай паэты займаюцца. І стыль. Стыль, так, апісваецца са стылем. Больш за ўсё трэба гуляцца, бо у маім выпадку, калі ты береш верш, калі я беру верш, я ніколі не ведаю, на які матыў ён добра будзе гучаць.
Ну, вось нібыта там слухаеш Некляева, вось ён так распавядае, моцна хочацца ісці на барыкады, а потым ты бярэш яго тэкст і кажаш, зрабі мне з гэтага секс. Ну, чаму не? І табе робіцца які-небудзь такі кальянны рэп, ці штосьці, ну, што гучыць, і ты такі нічога сабе, гэты верш можна было і вось так тлумачыць, я вам сёння пакажу прыклад. То бок тут ваша фантазія можа усялякія розныя цікавыя рэчы выдаваць, і гэта ўсё можна тут тэставаць. Ну і трэцяя укладка More Options. Тут звычайна мы наладжваем, наколькі будзе ўплываць стылістыка і наколькі будзе ўплываць стылістыка на генерацыю і наколькі гэтая генерацыя будзе больш творчая ці больш дасканала адпавядаць таму, што мы хочам. Ёсць тут так две налады. Першая это weirdness, ці гэта, ну, як хто ведае, гэта тэмпература ў нейрасетак называецца, на беларускі можна перакласці як дзівацтва, і style influence, то бок адпаведнасць стылю, які мы прапісалі. Звычайна тут стаіць 50%, то бок мы кажам нейрасет, ну ты як бы там адпавядай стылю, але можаш там яшчэ папрыдумляць нешта сваё. Калі мы тут выставім по нулям, то нейрасетка просто згенеруе нешта адвольнае, але па вашым тэксце. Калі мы выставім тут 100%, то хутчэй за ўсё нейрасетка выдасць вам нейкае лайно, таму што там ужо ўключаюцца механізмы галюцынацыі. Ну, вы як будзеце з гэтымі ползункамі гуляць, вы пабачыце, вось як у чырвоную зону заходзіце, там ужо будзе цалкам абздура, не будзе атрымлівацца нармальная музыка. Звычайна я, калі музыку генерую, я style influence ставлю под 50%, таму што мне важна, каб нейрасетка таксама сама у стыль уключала свае нейкія цікавосткі, ну і моя праца з музыкай, моя генерацыя музыкі цалкам у тым, каб згенераваць шмат трэкаў і там штосьці проста цікавае, што мне спадабалася, атрымалася. Таму мне важна, каб нейрасетка мела творчае гэтае натхненне сваё. Але і ў зусім там 20-10% я не заходжу, таму што ўсё ж такі, калі я хачу, каб гэта быў дабстэп, то ну, дай, калі ласка, дабстэп, а не фольктроніку, ці я не ведаю, ці дыскапола. Weirdness гэта таксама штука, якая ўплывае не столькі на стыль, колькі на той, колькі усялякіх эфектаў, трюкаў з голасам, музычных нечаканак будзе ў вашым трэку. Таксама 50% стаіць па змаўчанні, ну тут я звычайна ставлю 70+. Калі гэты параметр сильно моцна выкруціць на вялікі адсотак, то часцяком бывае, што нейрасетка пачынае какафонію генераваць. Таму калі вы чуеце, што музыка нейкая какафанічная, спяваецца зусім нейкі незразумелы тэкст, такое таксама бывае, то просто weirdness трэба скруціць назад на 60-70%, і ўсё будзе добра. Ну і цалкам гэта прыкладна ўсе налады, якія трэба ведаць у суме. З гэтых налад можна ўжо рабіць музыку. Адзінае пытанне, ну, а як, што рабіць? Ну, вось, напрыклад, у маім кейсе у мяне ёсць верш. А што далей? Што, я гэты верш сюды ўставіў, а як гэты верш на 6 радкоў? А гэта павінна быць песня. То бок там павінен быць прыпеў, куплет, прыпеў, куплет, прыпеў. А ў мяне 6 радкоў. А што ў стылістыцы пісаць? Ну, як я просто тут дабстэп напишу, то мне згенеруецца нейкі такі дэфалтовы дабстэп. А можа я хачу там, каб мне каталіцкі хор спяваў на фоне дабстэпа. А можа я хачу, не ведаю, каб гэта на Меладзе было падобна, прабачце, канешне, але ну хто ведае, там дзяўчына вось захацела моя, каб слухае Меладзе, ну ёсць такі грашок. Ну і што? Буду я рукамі гэта пісаць? Не буду. Ну, па-першае, не хачу доўга, па-другое, гэта трэба шмат фантазіі прыкладаць, па-трэцяе, у стылістыцы лепш за ўсё пісаць на ангельскай мове, бо гэта нейрасеткі ўсё ж такі, яны хоць і талерантныя да моваў, але ёсць пэўная хіба, на ангельскай мове яны лепей разумеюць, што ты хочаш ад іх, таму што большы корпус навучання быў на ангельскамоўных дадзеных, таму тут яшчэ і на ангельскай трэба пісаць, а ангельская ў мяне, ну, зусім такая асабліва пісьмовая. Таму я проста іду ў нейрасетку, якая тэкст генеруе, і кажу, вось табе верш, зрабі мне з гэтага цукерачку. Зараз я вам ўсё пакажу. Не, просто адвольны тэкст. Ну нельзя, там напиши мне там. Можно, я просто так не раблю. Можна пайсці ў нейрасетку і сказаць, напиши мне, калі ласка, тэкст вось такім-то матывам, паглядзець, які гэта тэкст, як вам спадабаўся, то можна з ім працаваць. Але просто ў маім выпадку я працую ўжо з гатовымі тэкстамі.
Ну, але можна першым крокам так папрасіць напісаць. Іншая справа, што нейрасеткі тэкставыя, яны даволі дрэнна умеюць у паэзію, у вершы, асабліва беларускамоўныя вершы і рыфму. Там усё не вельмі добра. З 3 лідараў, якіх я называў, гэта ChatGPT, Claude і Gemini ад Гугла, на мой уласны густ і густ шматлікіх іншых людзей, Gemini лепей за ўсё можа творчы тэксты пісаць. Так склалася, што ChatGPT, ён даволі такі аналітычны склад характару, можна сказаць, мае, ён умее добра праграмаваць, аналізаваць інфармацыю. Claude, ён ужо доўгі час робіцца больш як дапаможнік для праграмавання, ўсё ж такі кампанія Anthropic вырабляе сеткі для праграмавання, ну, з упорам на праграмаванне. А Google, яны такія эксперыментатары, і яны надаюць сваёй сетцы даволі шмат творчасці. У іх даволі моцная лабараторыя па вывучэнню наогул усяго, што звязана з нейрасеткамі, свядомасцю нейрасетак, таму, што там цікавага адбываецца ўнутры. І яны не баяцца эксперыментаваць. Таму іх нейрасеткі, яны крыху больш творчыя, яны падкручваюць іх на творчасць. Таму я вельмі раю вам, як вы хочаце з тэкстам папрацаваць, то выкарыстоўваць Gemini. А прампты для таких А? задач? Прампты хто найлепш піша? Ну, так як я працую ў Gemini, то ўсё ў Gemini. То бок ён працуе добра з тэкстам, вы зараз пабачыце. Давайте я вам покажу на прыкладзе. У меня была задача, вось на мінулым тыдні мяне папрасілі зрабіць не гімн, а Рыгор Барадулін калісьці напісаў верш у гонар курсаў «Мова на нова». Дарэчы, так, ёсць у нас тут сёння людзі. І гэты верш, у нас у Вавроцлаве буйная даволі супольнасць «Мова на нова». У нас там будзе 6 чэрвеня. Дарэчы, прыязджайце, калі хочаце. Даволі класнае мерапрыемства, закрыццё сезона «Мова на нова», каля замку. І мяне папрасілі згенераваць туды трэк, які будзе вось на верш Рыгора Барадуліна пакладзены. Я сказал, что я не буду таким заниматься, это великая отказность, а мне сказали, что тебе добро атрымліваецца, сгенеруй хоть что-нибудь. Я сгенеровал хоть что-нибудь, не вельмі добрый вариант, але я вам просто покажу, как это адбывалася. Зараз мы поглядзім на мою гісторыю з Gemini. То бок да мяне прыходзіць верш Рыгора Барадуліна. Я не буду писать, я просто буду вам показывать, что адбывалася, бо як буду писать, мы з вами будем до ночи сидеть. Ось, да мяне прыходзіць верш Рыгора Барадуліна, літаральна 5 строк. Немінуча гаюча на нова, раскрываецца шчырае слова, мова маці крыніца святая, да вытокаў намеры вяртае. Як высокія мроі аблокі, думкі неба ратуюць ад спёкі, мы на гэтым свеце павінны гадаваць мову роднай айчыны. Што я думаю? Я думаю, што гэтага малавата для песні. Трэба гэта, па-першае, разбіць на прыпеў куплет, прадубляваць гэтыя строкі. І таму я пишу прыкладна такое. Я адпраўляю гэты верш і пишу: зрабі з гэтага верша тэкст для генерацыі песні ў Суна. Гэта важна, гэта база да промптынгу. У промпце нам трэба задаць задачу, задаць абмежаванне і задаць выгляд адказу. Вось я задаю задачу. Верш тэкста для генерацыі песні ў Суна. То бок Gemini адразу разумее, што трэба у адказе улічваць акалічнасці сервіса Суна. У сервіса Суна ёсць некаторыя акалічнасці, пра якія мала хто ведае, вы зараз пабачыце, што там за акалічнасці. Далей я пишу адразу з тегамі. Вось гэта першая акалічнасць Суна у інтэрфейсе, дзе мы уставляем тэкст. Ён можа не толькі з тэкстам працаваць, у іх ёсць так званыя тэгі. Мы можам тут апісаць вось такія квадратныя дужачкі. І ў гэтых дужачках, на жаль, тут дрэнна бачна, але ўсё ж такі, у квадратных дужачках можна пазначаць, дзе ў нас куплет, дзе ў нас прыпеў, можна пазначаць, як павінен гучаць гэты прыпеў куплет. То бок все, што ў квадратных дужачках Суна не агучвае, не прапявае, але прымае на ўвагу. І такім чынам можна ўплываць на тое, даволі добра ўплываць на тое, што адбываецца ў песні. Можна бас-дропы рабіць, можна рабіць партыі шэпатам, можна рабіць там, не ведаю, пераходы, брыджы. Усё гэта задаецца праз гэтыя дужачкі. Гэта называецца мета-тэгі. Мета яны праз тое, што яны нема спецыфікацыі, нема пераліку гэтых тэгаў. То бок там проста пішацца інфармацыя адвольная. І таксама можна пісаць інфармацыю у звычайных дужачках, у круглых. Звычайна у квадратных дужачках пішацца структура, то бок там бас-дроп, бридж, верс, хорус, то бок куплет, припеў. А ў круглых дужачках пішацца стылістыка таго, як гэты прыпеў павінен гучаць. То бок у нас агульны стыль уже тут зададзены, а ў гэтых круглых дужачках мы можам яшчэ дадаць. Тыпу, а давай-ка тут-ака шопатам, а тут-ака давай каталічны хор, а тут-ака жаночы вакал, а тут-ака мужчынскі вакал. І вось гэта ўсё
ужо калі ты пра гэта ведаеш, зразумела, што тут не проста тэкст пісаць трэба, тут яшчэ трэба да халеры інфармацыю ў гэтых дужках прапісваць. І таму я адразу Gemini кажу, што ну, даражэнькі, таксама тэгі выкарыстоўвае, ён ведае, што ўсуну ёсць тэгі. Прапануй стылістыку, то бок мне ў адказе патрэбен не толькі тэкст, а мне яшчэ патрэбен промпт для стылю. Таму я яму кажу, прапануй стылістыку, ну і дадаю крышачку кантэкстнай інфармацыі, што гэта гімн вялікіх моўных курсаў мова на нова, мне б хацелася фольктроніку, я люблю фольктроніку, гэта фолк з электронікай змешаны. Напісаў абавязкова беларускую, ну, як я пішу беларускую, то нейрасетка часцяком разумее, што там трэба вось беларускія матыўчыкі нейкія дадаць. Не заўсёды дадае, але, напрыклад, так вось дуду можна дадаць. Ці можна проста прапісаць дуду, але я проста пішу беларускую. З удзелам тэхнахаусу, меладычнага ці лёгкага дабстэпу, гэта я ўжо здаю тыя стылістыкі, якія мне падабаюцца. Ну, але без перабору, гэта каб у мне просто не было такого жорсткага дабстэпу. Ну, яшчэ мне падабаецца дадаваць дадай кінематаграфічнасці і касмічнага. Так. І тут уже пачынаецца фантазія, то бок вы тут можете пісаць што заўгодна, вы можете 3 лісты А4 напісаць пра тое, што вам хочацца, і вам у выніку выдасца нейкі варыянт. Вось нам выдаецца тэкст, колькі у нас там было 8 строк, тут у нас вось у што гэта ператвараецца. У нас з'яўляецца інтро адразу апісваецца, што это нешта атмасфернае, там з гэтымі спадамі, электранічнае. Потым у нас пачынаецца першы куплет. Куплет мы бачым, што ён адпавядае першым 4 строкам, але далей у нас будзе прыпеў, які ўжо ідзе ўжо адрозніваецца ад першага тэксту. То бок у нас тут ўжо адаптацыя. Але гэта адаптацыя гэтага верша. Яшчэ часцяком нейрасеткі любяць дадаваць свой тэкст. Яны могуць дапісаць куплет самастойна. Вось. У гэтым выпадку ён не дапісаў нічога самастойна, але добрая практыка будзе тут яшчэ напісаць, што ні ў якім разе не прыдумляй новы тэкст. Дубляваць можна, прыдумляць нельга. Перастаўляць можна, прыдумляць нельга. Тады гэта ўжо будзе зусім не адаптацыя. Ну і вось як выглядае фінальны тэкст. Бо глядзіце, тут шмат усяго. Рукамі бы я задаўбаўся гэта ўсё пісаць. Так у мяне хобы гатовы варыянт. Далей я гэта ўсё капірую, вставляю ў лірыку, вось сюды. І яшчэ ў адказе мне выдаецца рэкамендацыі па стылістыцы. Ну, Gemini ён запамінае, я з Gemini даўно працую, ён ведае, як я з ім ужо раней размаўляў, таму ён ведае, што мне там цікава некалькі варыянтаў, ён мне выдае некалькі варыянтаў. Я кожны з гэтых варыянтаў капірую, і на кожны з гэтых варыянтаў просто іду ў суну, вставляю гэта ў стіль і генерую. І гляджу, якая стылістыка мне больш падабаецца, які варыянт мне больш падабаецца. Ну, давайте покажу вам. У меня тут ёсць гэтыя генерацыі, што ён з першай... першай няма. Тут, дарэчы, у інтэрфейсе адразу справа паказваюцца ўсе генерацыі, якія ты робіш. У мяне тут паказваюцца толькі тыя генерацыі, якія я лайкнуў. То бок, звычайна, як у мяне праца адбываецца. Я генерую шмат трэкаў, тое, што мне падабаецца, я лайкаю, а тое, што мне не падабаецца, яно аўтаматычна тут не адлюстроўваецца, бо мне стаіць фільтр, мне паказваюць задызлайканы. Такім чынам я генерую, напрыклад, 100 трэкаў, са 100 мне там спадабалася 10, я яшчэ магу змяняць імёны ў гэтых трэкаў, напрыклад, вось у меня напісана назвы трэкаў, гэта аўтаматычная генерацыя, то бок яны генеруюцца аўтаматычна гэтая назва, але вось калі мне штосьці моцна падабалася, я вось сабе ў дужках пазначыў, а гэта эпічна, там, а гэта горача, а гэта цікава, часамі у меня тут маты бываюць, сёння іх павыдаляў. Чаму гэта трэба? Таму што вось самае складанае ў гэтым працэсе ўключыць фантазію, падабраць промпт, які табе спадабаўся, а потым проста са 100 генерацый абраць адну, якая падабаецца. І на гэта ў мяне заходзіць гадзін 5. Просто каб абраць не адну нават, а некалькі. Я звычайна гэта ўначы раблю, там у 9 гадзін сажуся, у 4 ранку зыходжу, галава вось такая, ўсё падабаецца, там стаяў, паліў, танчыў пад гэта, яшчэ згенераваў. Потым гляджу, што ў мяне ўжо 100 генерацый, з іх 20 падабаецца, іду спаць, зранку прачынаюся, і зранку ўжо такой больш-менш цвярозай галавою, ты разумееш, што ну вось там палова з гэтага дакладна не, і ўжо ты абіраеш тое, што табе больш за ўсё спадабалася. Давайте я вам покажу, колькі генерацый было ў мяне для фінальнай версіі гімна мова на нова. Ну, не гімн, гэта не гімн, просто трэку для мова на нова. Гімнам гэта складана будзе назваць. Ну, я тут не падлічу, але вось гэта ўсё яно вось спачатку, вось яны ідуць гэтыя генерацыі, ну, даволі шмат. Так, зараз я ўключу адну з самых першых генерацый. Толькі трэба далістаць.
Ну, бачыце, тут шмат. Пад сотню, напэўна, і будзе. Так, о, вечар. Wiesz, musimy dokupać limity. А, Nie wychodzi, że na boczku sobie teraz. Шчыра кажучы, не памятаю. Я думаю, гэта хутка можна высветліць, просто паглядзеўшы на лады. Падаецца, там было прапісана, што для пром можна. Шчырае слово, вось першая генерацыя, можна пабачыць, што тут за промпт быў стылістычны. Epic Folktronic. Epic Folktronic гэта вось гэты промпт, варыянт другі. І што атрымалася? Раскрывается щирое слово. То бок генерацыя добрая, але што мне ў ёй адразу не спадабалася, мне не спадабаўся стыль, ён такі нейкі папсовы, я хацеў крыху больш такога... Я не ведаў, што я хацеў, але я хацеў штосьці эпічнае ці дабстэпнае. Плюс яшчэ хібы ў беларускамоўнай генерацыі музыкі ў тым, што там вымаўленне дастаткова не вельмі добрае часам бывае, я вам пакажу, як яго выпраўляць. Але вось калі у меня застаецца 20 трэкаў, якія мне моцна спадабаліся, звычайна даходзіць да прадакшну не ты, які больш за ўсё мне спадабаўся, а ты, якім менш за ўсё хіба ў вымаўлення. Таму што правіць гэтыя хібы вымаўлення гэта самая складаная праца, і яе ўжо прасуна складана рабіць, я яе раблю там самастойна праз інструменты, можа, таксама пакажу. Ну і карацей, такім чынам, размаўляючы, можна паглядзець, вось першая генерацыя пайшла, і да першага лайка, трэкаў 20 у мяне было. Вось тое, што мне спадабалася, гэта ўжо іншы быў промпт і іншы тэкст. Тэксты жа, але тэгі для тэкста яны ўжо былі крыху іншыя. Давайте паглядзім, што там па гісторыі было. Я напісаў, што перарабі промпт, каб гэта было эпічна касмічная музыка, якая падышла да саундтрэку фільма Нолана. Сумесь Цымера і Меладзе. Ну вось, я ведаю, што Цымер гэта класна, гэта Інтэрстэллар, а Меладзе, таму што, вось, дзяўчыне маей спадабаецца. Так? Ну і цікава паслухаць, што там з Меладзе можа атрымацца. Суна не можа, дарэчы, генераваць стылістыку пэўнага чалавека, як вы напішаце ў прампце Меладзе, то ён, скажа вам, што гэта аўтарскае права, ідзе да аднаго месца. Але Gemini можа даволі якасна прапісаць промпт, вось он новы тэкст выдаў, у новым тэксце тэкст ты жа, але вось гэтыя тэгі, яны ўжо адрозніваюцца пад новую стылістыку, пад новую. І ён выдае мне новы варыянт промптоў. І Меладзе, ён не піша, што гэта павінна быць як Меладзе, ён намагаецца апісаць, як выглядае голас Меладзе. У мяне, як што не атрымалася там голас Меладзе пачуць, але вось калі мы з Сашай Вулінам недавно записывалі выпуск, ён, на жаль, не ўключыў гэты выпуск, як мы генеравалі Макса Каржа, вось Макса Каржа з першай генерацыі Суна адразу генераваў, я б сказаў, нават лепш за Макса Каржа. То бок добра разуменне, ўсё добра. Вось, і ўжо з гэтай генерацыі мне атрымалася нешта, што мне спадабалася. Давайте я вам уключу. Я вам насамрэч збрыхаў, гэта ўсё ж такі не тая генерацыя, гэта ўжо наступная у мне генерацыя была, дзе я папрасіў больш дабстэпа дадаць, я толькі зараз узгадаў. А на касмічную музыку ён мне, напэўна, згенераваў вось штосьці з гэтага. Проста памятаю, што там менш дабстэпа было. Не, таксама слусіў, гэта таксама наступная генерацыя. Тут ужо
Карацей, давайте я вам просто покажу, як гэта адбывалася. Мне нічога з гэтых прамптоў не спадабалася таксама. І што важна, там было шмат варыянтаў згенеравана да гэтага прампту, ўжо штук 40. І я забыўся, што я не змяніў тэкст, каб генерацыя маўлення была лепшая. Каб генераваць музыку на беларускай мове, нам трэба змяняць тэкст. То бок проста падаць верш Барадуліна недастаткова. Чаму? Таму што ў вершы Барадуліна выкарыстоўваецца барадулінскі правапіс. Гэты правапіс класычны больш. Ой, не класычны, а больш наш афіцыйны. Больш афіцыйны, я сказаў наш. Все ж таки, я лічу, што наш больш класычны. Але ўсё ж таки, тут напісанне не адпавядае маўленню. Таму нейрасетка, яна даволі дрэнна разумее, што тут трэба вымаўляць па-беларуску. У нейрасеткі няма ўяўлення ўнутры, што яна будзе рабіць на нейкай мове штосьці. Яна проста генеруе гэтыя наступныя токены гукавыя. І таму, калі нейрасетка бачыць гаюча слова, то тут адразу ўзнікае дзве хібы. Па-першае, яна не ведае, што гэта фрыкатыўнае г, і яна робіць з яго выбухное г, і пае гаюча. Па-другое, вельмі ўсё дрэнна ў нейрасетак з літарай ч мяккай. Гэта самая вялікая праблема, напэўна. Яна будзе пець не гаюча, яна будзе пець гаюча. Таму што вось в расійскай мове гэта ч мяккая, яна бярэ адтуль адпаведнік. Барадуліну насамрэч было б норм, тому що Віцебщини, так. на Віцебщині так кажуть. Можна прослухати Владимира Лобача, наприклад. Дякую. Але ўсё ж таки хочацца, каб гучала на нейкі сучасны манер. І больш за то яна яшчэ націскі можа не так выстаўляць, асабліва ў словах, якія мала сустракаліся на навучальных дадзеных. Таму гэта ўвогуле можа стаць гаюча. Гэта ўжо нейкае аніме пайшло. Таму гэты тэкст трэба адаптаваць. Самая простая адаптацыя – гэта выкарыстоўваць класычны, нават не класічны, а дзеясловіцу, калі мы просто пазначаем мяккасці. Таму што, я не ведаю, тут напэўна... Ось, спёка. Ён спяе гэта як спёка. А я хачу мяккасць, таму там трэба ставіць мяккі знак. Часцяком ён выкарыстоўвае украінскія гукі. Напрыклад, калі бачыць літарку «е», ён можа спець гэта як на «мэр». З гэтым ужо больш-менш справіліся. І, карацей, такіх хіб дастаткова многа, і я выкарыстоўваю, насамрэч, я з гэтымі хібамі ўжо стыкаўся, у мяне ўжо ёсць пэўная шпаргалка, як вялікую частку гэтых хіб выпраўляць. Вось такі у мяне будзе слайд, вы можете яго дома выкарыстоўваць. Што я прашу? Я прашу выкарыстоўваць класычны правапіс, дзеясловіцу, то бок у Gemini я гэта прапісваю, што перарабі тэкст, выкарыстоўвай дзеясловіцу. Gemini ведае, што гэта такое. Ч замяняць на CZ, гэта цікавае вырашэнне. CZ, калі нейрасетка бачыць, яна думае, што гэта польская мова, а ў польскай мове амаль што паўсюль Ч, як наша. Таму CZ у 90% выпадкаў будзе чытацца як Ч. Як наша цвёрдая Ч. Ш мы заменяем таксама на CZ. Літару С заменяем на Т. Вось тут украінізмы з'яўляюцца ў сеткі. Калі яна бачыць С і Е, яна гэта агучвае як С, а не Т. Таму я беру расійскую мову, расійская мова корпус здаравенны, ставім расійскае Т, і яна вымаўляе як расійскі манер Т, а нам яно падыходзіць. Таму што у нас таксама вымаўляецца Т. Тое ж самае з Т і тое ж самае з мяккім Т. То бок, каб не было украінізмаў. Таксама спалучэнне «дз» я заменяю на «дз», каб было мяккае «дз». Тое ж самае можна зрабіць з «дж». Дарэчы, не, з «дж» не патрэбна. Фрыкатыўнае «г» самае складанае. Вось тры самых вялікіх праблемы. Гэта «ч», але тут вырашаецца «cz». «Г» заўсёды выбухное амаль што. То бок там як трапіцца, 50/50, ніколі не ўгадаеш. Прычым у старых версіях сетка заўсёды рабіла выбухны Г, у версіі 5.5 яна ўжо паціху пачынае рабіць Г нармальную, але калі заўсім все дрэнна было, то я просто Г на Х мяняў. Не, ведаю, но ён же навучаўся на навуковых працах усялякіх, ён навучаўся на беларускім корпусе. Так. Конечно. Ён навучаўся на гэтым, таму ён гэта разумее. Прычына ў гэтым простая. Мы, як беларусы, генеруем нашмат менш контенту, чым украінцы, палякі і расейцы, і таму нейрасетка, калі бачыць спалучэнне гукаў, яна абірае, нібыта самыя папулярныя, які быў у начальнай выбарцы. Гэта не беларускае гучанне. Так, у фінальным варыянце так, але ўжо атрымаецца ці не ведаем.
Ну, дарэчы, ёсць у нас праекты, якія працуюць у гэтым накірунку. Ёсць такі праект файны Сонара. Яны зараз шукаюць кантакты з буйнымі кампаніямі, ствараюць свой датасет і хочуць, каб буйныя кампаніі пачалі беларускую мову улічваць за нармальную мову і больш дадзеных у навучальную выбарку падаваць. Тым больш, гэтая дадзена есть. Але гэта адмыслоўцы робяць. У нармальных краінах гэта павінны рабіць акадэміі навук і дзяржавы выдаткоўваць грошы. У нас так не працуе. Eleven Labs, треба сказать, что в своей новой модели, которую релизнули по версию того же, як не бету, а финалку, яна беларускую мову генерить прям... Добра. І Google таксама добра можа генераваць беларускую мову. Але гэта мова ідзе пра генерацыю менавіта голасу, а не пра музыку. Так? А тут можна задаваць пытанне, наприклад, послухай там... Не. Аўдыо не ўспрымае. Слушнае пытанне. Я казаў, што нейрасеткі працуюць у розных мадальнасцях, але ўсё ж такі прэвалюючая мадальнасць гэта тэкст. Тэксты найлепей за ўсё разумеюць. Калі на аўдыо на ўваход падаш, па-першае, не ўсе сеткі ўмеюць з аўдыо працаваць. Гэта, напэўна, толькі Gemini зараз дае. А па-другое, ён вельмі дрэнна разумее тое, што адбываецца. Ён можа зразумець змест, ён можа зразумець тэкст, але вось стылістыку не. Чат GPT вельмі добра разумее эмацыйнае адценне, але ён не можа генераваць музыку. Вось, у чаце GPT можна ў асістэнце папрасіць яго выправіць табе акцэнт беларускі на польскі. Ён даволі такія добрыя рэчы дае, але гэтыя сеткі так не ўмеюць. Ну і якія тут яшчэ змены ёсць? Змякчэнне, гэта яшчэ дадаткова да дыясловіцы. І другая самая буйная праблема гэта націскі. Гэтыя нейрасеткі не ўмеюць ставіць націскі, няма механізму, якія гэтыя націскі бы можна было расставіць. То бок, не прыдумалі. Гэта тэхнічна навукова складаная штука, каб гэтыя нейрасеткі яшчэ і націскі маглі неяк улічваць тэксту. Адзінае выйсце больш-менш, два выйсці. Па-першае, можна перегенераваць кавалачак, я вам покажу, як гэта рабіць. І там часцяком здараецца, што проста пры перегенерацыі націск змяняецца. Ці можна падаўжаць тыя склады, у якіх патрэбен націск. То бок нейрасетка тады паспрабуе, напрыклад, слова шчырае. Яна можа прачытаць як шчырая, а калі я напишу шчы лучок ірая, то яна это прачытае дзвюма варыянтамі. Першы варыянт гэта шчы ірая, але часцяком яна можа проста прапець шчырая, то бок проста працягнуць нібыта. І тады гэта будзе такі націск, і таксама прыгожа можа ў песні гучаць. Вось, гэтую штуку я проста беру, закидываю у Gemini, і ён перараблівае мне тэкст. Можна пра націскі распытаюся адразу. Так. Калі расставляць націск значком, не працуе. Eleven Labs, наприклад, ідеальна має, што ўспрымае. Суна не працуе. Не працуе. А калі даць заданне ў прамце і выкарыстоўваць прапісныя літары? Прапісныя літары гэта зусім, гэта міф проста папулярны, ніяк не ўплывае. Прапісныя літары гэта... Вялікія. Вось. Я тут літаральна тое самае яму сказаў, і ён перарабіў тэкст з усімі гэтымі рэчамі. Потым гэты тэкст трэба яшчэ самому прагледзець, бо ён часамі замяняе штосьці, што не трэба было замяняць, часамі там не дастаўляе недзе змякчэнне і ўсё астатняе. І ўжо пасля гэтага я аддаю гэта на генерацыю, і атрымліваецца больш-менш нармальнае маўленне. Зараз я, няма часу, не буду паказваць, але паверце на слова, і дома паспрабуеце, з гэтай шпаргалкай у вас маўленне будзе лепшае у вашым фінальным варыянце. Што далей? Што далей адбылося? Далей я паглядзеў, якія генерацыі выйшлі, і мне спадабалася генерацыя пад промпт, які мне Gemini зрабіў. Таксама карысная рэч. У Суна вось тут ёсць такія кнопачкі, чароўныя палачкі, якія генеруюць вам тэкст ці стыль. Тэкст я не генерую гэтай палачкай, але вось у стылістыцы, калі вы сюды стыль ужо запісалі, вы можете націснуць на гэтую палачку, і яна палепшыць гэты промпт. Нібыта палепшыць. Насамрэч, яна зробіць іншы промпт, які будзе утрымліваць усю тую ж інфармацыю, але будзе выглядаць больш аптымальна для нейрасеткі Суна. Гэта яны так кажуць, выкарыстоўвайце, мы зробім больш аптымальны промпт. Насамрэч, гэта просто два розных промпта, але тут можна так балавацца. Узялі промпт з Gemini, не спадабалася, націснулі сюды, паглядзелі, што атрымалася, і там можа ўжо штосьці больш цікавае будзе. Можна самому дапісваць штосьці. Можна дапісваць там, напрыклад, які вы голас хочаце, жаночы, не жаночы, хор, не хор, і усялякія такія рэчы. І вось мне тут што атрымалася. Што ў мяне там атрымалася, не памятаю, што атрымалася. Яшчэ пра вымаўленне. Во, так.
у переконанні так само зелений Це допомагає, мабуть, йому транскрипції. Ой, я не спрабаваў. Ну, зноў ж такі Eleven Labs гэта сетка, якая менавіта працуе. Зразумела, да, што гэта іншая сетка. І тут яно так не працуе. Хутчэй за ўсё транскрыпцыя не дапаможа, каб дапамагала, ўжо пра гэта ўсе ведалі. Написать, что спеваю як Паляшу. А я не спрабаваў, дарэчы, добрая тэма. Не ведаю, ці будзе там ці не будзе там увогуле дадзеныя, як палешукі спявалі. Ці ёсць наогул такія датасеты, я не ведаю. Ну, можа, нават на ўсё штосьці ёсць, а я паспрабаваць можна. Тут мне просто думка прыйшла, што мне не хапае нейкага хору, я такі, каталіцкі хор, гэта ж у нас будзе праходзіць закрыццё на там замку, там базыліка. Я дадаў каталіцкі хор і яшчэ даў яму рэферэнс на до, ре, ме, а, міно. Все ведаюць такую песню. Так і напісаў. Ён зразумее. Ну і все, атрымалася ўжо не дрэнна. Атрымалася не дрэнна. Немінуча, гаюча, нанова раскрываецца шчырае слово. Гэта нормально. Гэта можна выбраць. Маці, крыніца святая. Ну, карацей і так далее. Там даволі нядрэнна атрымалася. Я просто хочу ўсё вам паказаць, у мяне тут яшчэ шмат чаго. Радуліна хорошо было бы на ціпёлку попасть. Магчыма, можна паспрабаваць. Можете паспрабаваць, потым скіньце варыянт. Бо я задзяўбаўся, у меня тут уже да халеры гэтай генерацыі. Ну і ў выніку вось так вы сядзіце і гуляеце са стылістыкай, не пішаце ўсё рукамі, бо за вас гэта ўсё хутчэй напіша чат. У выніку у мяне зусім абздурная прыйшла ідэя ноччу. Ну, вось я дадаю, што клас, мне спадабалася, цяпер дадаю электронны дабстэпчыка, ён там ужо пачаў генераваць нармальны каталіцкі хор пад дабстэп. І нешта я пайшоў па паліце такі, а што, калі напісаць? Эльфы, зразумела, уладар пярсцёнкаў, я люблю, эльфаў мы там спрабавалі, не вельмі спадабалася. І ў самым канцы я такі, а цяпер давай эпічна зменім на секс. Ну, ноччу такія думкі прыходзяць. І падаў яму на стылістыку, ёсць такі Fallen Reverse гурт, вельмі файны, можа ведаеце, яны цяжкую музыку робяць, у іх ёсць вельмі файны такі сексуальны трэк. Падаў гэты промпт, ён зрабіў мне цяжкую музыку, мне не спадабалася, як Барадулін на яе выглядаў у гэтай музыцы. І сексу там таксама не было, таму прыйшлося яшчэ крышачку яго падзяўбаць. А тут ён мне яшчэ тэкст прыдумаў, я папрасіў яго перарабіць, не прыдумляць тэкст. І ў выніку ён зноў зрабіў металіку нейкую, я кажу, не, дзядзька, давай мне больш сексу і зусім павольны біт. Ну, нібыта біт, рэп, павольны такі, медленны, гэта ўжо цікава. Нібыта, каб пад гэты трэк было круто займацца сексом. Ну, прабачце, такія прамты ў мяне. Але гэта фантазія. Што з гэтага атрымае? Барадулін на секс, што? За такое павінны сажаць, напэўна, ў Новай Беларусі. Ладно, не сажаць не павінны, але асуджаць. 99% жартаў Барадуліна літаральна пра секс. Ну так, тады ўсё нармальна. Але ўсё ж такі, часамі бываюць такія промпты, якія паказаць нельга, што ты там пішаш. Ну, вось. І выйшла нечакана добра. Я паказаў гэты варыянт людзям, просто каб парагатаць, і яны сказалі, ну, не ім, ну, але, можа, і ўключым. Давайте паглядзім, што атрымалася. І далей я пакажу, што я з гэтым буду рабіць ўжо пасля. То бок, з генерацыяй трэкаў на гэтым у мне суна скончана. Далей у меня будзе выпраўленне хібаў гэтага трэка. Так, дзесьці ён быў. Горача. Я яго пазначыў горача. Раскрывается щирое слово. Мать, граница святая. До этого намеры вертая. Як високі мри облаки. Небо радують від спеки.
Ну і так далей. Хутчэй за ўсё гэты трек выйдзе калісьці. Мне ноччу паказалася клас, але я гэта нікому не пакажу. Ну, так, каталіцкага хору там уже няма. Там ёсць дабстэп, там ёсць секс. А потым я паказаў усё, што, ну, я зранку прачнуўся, такі паглядзеў генерацыі, якія мне спадабаліся, і такі, ну, у мяне там ёсць такі Dream and Bass нормальна, напэўна, выпушчу, но гэты, вельмі хочацца выпусціць, але на мяне абразяцца, ну, Барадулін пад такое, а потым я паказаў людзям, і людзі кажуць, ну, слухай, ну, родная мова і секс таксама спалучаецца, давай рабіць. Ну і крацей я буду гэты трек дарабліваць. Што з гэтым трекам можна рабіць далей? У гэтым треку нібыта плюс-мінус усё добра, але там ёсць хібы з вымаўленнямі некаторыя. І, напрыклад, мне там не падабаецца канцоўка. Я там хацеў бы прыбраць некаторыя строкі, я б хацеў працягнуць крышачку біт, магчыма яго прадубляваць, можа зрабіць крыху даўжэй. У мяне няма музычнай адукацыі, я не наіграю гэта, я гэта не напішу нідзе, то бок я магу працаваць толькі з тымі матэрыяламі, якія выдасць мне Суна. Першы наш варыянт, праз які можна хібы правіць, гэта рэдактар. Ён будзе вам доступны на звычайнай $10 падпісцы. Вось тут націскаеце на трохкроп'я, edit, і тут будзе Open in Editor. Open in Studio гэта тая фішка вось за $30. Гэта ты же самы эдитор, але ў якім табе даюць яшчэ пастушкава выпраўляць тэксты. І тое працуе вельмі дрэнна. Таму не трэба плаціць, але ўсё ж такі у эдитаре можна кавалачкамі часамі некаторыя хібы выпраўляць. Калі вы адкрыеце эдитор, у нас зараз загрузіцца тут кастушка, я просто хутка пакажу магчымасці, не буду ўжо нічога перагенероўваць, але пакажу, што там адбываецца. Студыё, типу, там асобна можна на інструментах раскласці. Гэта умоўна кажучы інструменты. Гэта забраць тут, напрыклад, там партыю клавіш, партыю Так. То бок умоўна ты барабаны. Я пра гэта яшчэ распавяду. Глядзіце, вось у нас загружаецца такі рэдактар, і мы можам тут слухаць наш трек, бачыць, які тэкст ідзе. Ён, дарэчы, не заўсёды адпавядае, часамі рэдактар тупіць, і тут нічога немагчыма зрабіць. Але, напрыклад, калі у нас гаюча вымавілася неправільна, то я магу просто тут вылучыць гэты тэкст, зрабіць ці просто перегенераваць адразу, вось тут кнопка ёсць replace, і мне адразу перегенеруецца гэты кавалачак, я змагу абраць з новых варыянтаў, напрыклад, генерацыю з іншым націскам. Гэты кавалачак хутчэй за ўсё не будзе, часцяком не супадае з кавалачкамі з бокоў. То бок ён супадае, але ўсё роўна чутна, што там нейкі такі пераскок адбыўся. Таму усе гэтыя перэгенерацыі я потым выпампоўваю асобнымі файламі, і ўжо ў рэдактары вырезаю гэтыя кавалачкі, ў рэдактары падсважу, каб яны гучалі без рыўкоў і накладаліся на асноўны трек. Я вам таксама пакажу, як гэта выглядае. Але тым не менш, тут можна вылучыць слова, ці нават цэлы сказ, ці нават проста 2 літаркі і перэгенераваць. Другі варыянт, можна вылучыць слова і замяніць літары ў гэтых словах. Вось тут я вылучаю, там была кнопачка, яна зараз аўтаматычна націснулася, replace lyrics. І тут можна змяніць гэтае слово. Калі вы цалкам яго зменіце на іншае слово, то згенеруецца абздура. Але калі вы зменіце, напрыклад, г на х, то хутчэй за ўсё перагучыцца з літаркай х. Ці можна тут дабавіць мяккасць у слове якім-небудзь. І вось такімі кавалачкамі можна тут латаць гэты трек. Звычайна у мяне ў треках, якія мне спадабаліся, хіп вось такіх відавочных штук 5-6. Я іх так перагенерую. І як усе атрымалася больш-менш нармальна перагенераваць, я ўсе гэтыя 6 гатовых трекаў выпамповую в фармаце. І потым уже сяжу і зважу гэта ў праграме для аўдыёмантажа. Не для відэамантажа, я ж не спецыяліст, таму я гэта ўсё раблю ў праграме Premiere Pro. Мне падабаецца. Ну, а людзі, якія ўжо валодаюць, яны могуць там пра Audition, праз Audition, што там яшчэ, Adobe Audition, Audacity і ўсё астатняе. Ну, лепей ведаеце. Але справа ў тым, што вось для тых, хто зусім не ўмее карыстацца софтом для аўдыо, вось наш максімум гэта ў эдытары штосьці падправіць, і гэта вось будзе наш максімум. Ну, так склалася, што я раблю відосы, таму я магу працаваць з аўдыастужкамі крышачку. І давайте я вам покажу, як у мяне, напрыклад, выглядала. У меня есть песня на 8 хвілін на Владара Пярсцёнка. Мы рабілі ва Вроцлаве прагляд Владара Пярсцёнка на беларускай мове. Я зрабіў да гэтага прагляду кліп з падсумаваннем першай часткі. Мы рабілі другую частку прагляд, і трэба было аднавіць
тое, што было ў нас у першай частцы. Зараз я вам хутенька покажу мои рэкамендацыі. Дарэчы, не дрэнныя. Паглядзіце першы гікаўскі. Хлопцы, просто заданаце ім. Класныя ребята. То бок я у Суна згенераваў 8-хвілінавы тэкст, 8-хвілінавы трэк. Гэта, дарэчы, складана. Суна генеруе у сярэднім 2-3 хвіліны. Калі трэба даўгі тэкст зрабіць, то там чым больш даўгі тэкст, тым больш імаверна, што гэты тэкст, гэтая песня просто на палове пачне распадацца. Тое, што мне атрымалася згенераваць нешта для владара пярсцёнкаў, гэта даволі выключная сітуацыя. Так. Не звяртайце увагу на кліп, я там рабіў кліп, а кліп гэта просто нарэзка відэа з владара пярсцёнкаў. Вось яно. Ой, не яно, гэта дзед Барадзед. Барада зваты. Вось яно. Ну я адразу скажу, тэкст да гэтай песні гэта адна з 2 песняў, дзе тэкст пісаў я. Доўга пісаў. Ну то бок, але праз тое, што я яго пісаў, я вельмі добра разумеў, які момант мне які кадр з фільма патрэбны. Ну я наогул такі фанат владара пярсцёнкаў. Я там змарнаваў тыдні 3 на гэта, але перстенку проступил я быту вогненный вензель. Гэта не просто золото, гэта кроў из губа. Ну, карацей, і так далее, 8 хвілін. У гэтым трэку музыка цалкам згенераваная штучным інтэлектам, усё астатняе гэта моя там ручная праца, але я хацеў вам гэта паказаць, просто каб паказаць, як выглядае гэты праект у праграме для рэдагавання музыкі і прыватнасці там пабачым, якія хібы я выпраўляў хутенька. Толькі я не ведаю, тут інтэрфейс будзе, напэўна, мелкі, а павялічыць яго немагчыма. Ну добра, тады просто вам так базово покажу, як выглядае праект. Вось весь трэк. 8 хвілін. Тое, што зверху не звяртайце ўвагу, зверху гэта відэаряд і сабтытры, яны нас не цікавяць. А тое, што знізу, гэта вось аўдыо. То бок зверху ідзе стужка аўдыо асноўная, галоўная, якую мне выдаў Суна, і вы бачыце, колькі у мяне тут правак было. Кожны гэты прабел, гэта нейкая правачка. І знізу у мяне шмат стужак, якія я выпампаў таксама з Суна. Суна дазваляе, што зрабіць нам з трэкам, які мы з вами напісалі. Ён дазваляе яго выпампаваць некалькімі шляхамі. Па-першае, мы можам выпампаваць звычайны MP3 файл, ну там сябрамі пашэрыць і ўсё такое. Але нам цікавей ўсё ж такі WAV-аўдыо. WAV-аўдыо мы можам толькі на Pro аккаунце спамповаць. І Steams.
мы можам атрымаць нібыта стужкі па інструментах. Але трэба разумець, што гэтыя стужкі таксама згенераваныя штучным інтэлектам. Так, зараз я вам покажу, як гэта выглядае. Уже на некім гатовым праекціке. Давайте, можа, тут ёсць. Мы можам выладаваць усе стужкі, якія задэтэктуе штучны інтэлект в нашым трэке, усе інструменты, ці толькі вакал і музыку. І потым у нас будзе на выхадзе стужка з вакалам выключна і стужка выключна з інструментамі. Ці стужка з вакалам, бэк-вакалам, барабанамі, гітарай і ўсё такое. Гучыць добра, але насамрэч гэта нейрасетка проста бярэ наш трэк, прапускае яе праз сябе і генеруе, і такая тыпу, так, ну я тут чую барабаны нейкую гітару, зараз я згенерую тое ж самае. І генеруе нам розныя стужкі. То бок, калі мы ўсе гэтыя стужкі збярэм у адну, то яна па гучанню крышачку будзе адрознівацца ад арыгіналу. Не моцна, але ўсё ж таки будзе. Ну, гэта варта ведаць. Так. Блин, нешта нідзе нема. А хто там ідзе? Ну, карацей, я не буду просто націскаць. Вам тут выдастся спасылачка, і можна будзе спампаваць гэтыя трэкі. У прыватнасці для ўладара пярсцёнкаў там у мяне колькі? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 трэкаў аддалася, з іх один вакал і там 8 нейкіх барабанаў, нейкіх фонавых шумаў, ён выдае фонавыя шумы асобнымі стужкамі. З гэтым нельга працаваць якасна, але праз гэтыя штукі можна караценькія хібы выпраўляць, то бок калі ў цябе вымаўленне неправільнае, і там літаральна гэта 1 секунда, то ты береш, робіш перагенерацыю, там, дзе вымаўленне нармальнае, выпампоўваеш голас гэтай перагенерацыі, устаўляеш сюды голас, і стужкі з арыгінальнай генерацыі. І вось на 1 секунде, на адлегласці 1 секунды звычайна не чутна, што у цябе тут уже зведзённая генерацыя, а тут у цябе 8 стужак і новы голас. Вось прыкладна так гэта працуе, амаль што ўсе выпраўленні яны такія. Згенераваў заплатку усуна, пайшоў сюды, уставіў. Яшчэ ў мяне тут ёсць цікавае выпраўленне, калі самому прыходзілася пець, гэта для тых, хто умее спяваць, я спяваць не умею. Тут быў проста адзін момант, дзе шэпатам прамаўляецца кавалачык, зараз вам покажу. І там шэпатам вельмі непрыемны націск пастаўлены быў, мне гэта не вельмі спадабалася. І трэба было гэты націск перарабіць. Ну а шэпатам я ўжо магу мікрафон прамовіць, таму я там свой голас уставіў, ніхто не заўважыў. Вось арыгінал я гучаў. Маўчанне памерлых гномаў. Не вельмі добра. Давайте павернемся до таго, што ў мяне было. Потым я ўзяў, запісаў свой голас, уставіў сюды. Маўчанне памерлых. Ну там не чутна, ну але шэпат, нібыта ён такі же, як і ва ўсіх, ён прыблізна падобны. І ў выніку атрымліваецца маўчанне памерлых гномаў. На жаль, не слышно на колонках, але ну нормально. Там ніхто не заўважыў, што гэта быў мой кавалак, але націск правільны. Можна, напрыклад, так хібы ўпраўляць. Хто умее спяваць, хто генеруе свой голас, для такіх людзей наогул все вельмі файна, яны могуць просто мінус зрабіць і потым самастойна спець, і ўсе гэтыя хібы выправіць самастойна сваім голасам. Ну і ўсё. І вось у выніку што я маю? Прыкладна гадзіну-дзве я вытрачаю на тое, каб адаптаваць тэкст праз штучны інтэлект, праз Gemini. Потым яшчэ гадзінкі 2-3 у меня заходзіць, каб згенераваць розныя варыянты, абраць тое, што спадабалася. Потым яшчэ некалькі гадзін у меня заходзіць, каб у спадабаўшымся трэку ўсе хібы перагенераваць у суна. І потым я ў гэтым рэдактары сижу, ўжо там магу тут паўгадзіны сидзець, а магу тут сядзець тыдзень, ёсць трэкі, дзе я там шмат чаго раблю, бывае, я пераставляю месцамі куплеты, припевы, неяк іх падублюю, ўсё такое. Тут уже можна шмат часу праводзіць. Але ў выніку, ну, адзін трэк займае там 9 гадзін. Пасля гэтага я просто раблю экспорт, і ў мяне атрымліваецца трэк, які можна выкладваць у інтэрнэт. Прыкладна так адбываецца праца з майго боку са штучнай інтэлектуальнай музыкай. Мои знаёмыя музыкі кажуць, ну ты, канешне, дубка ленотная, ну не мог пайсці павучыцца 5 гадоў. А потым, вось ёсць Артур Дзівія Project, ну шыкоўныя робіць праекты, ён робіць этнічны паганскі беларускі фолк, ён збірае хоры, записывае іх, потым зводзіць, у яго музычная адукацыя, ён вытрачае на гэта просто месяцы свайго жыцця. Но я 9 гадзін вытрачаю, каб зрабіць нешта падобнае.
у Артура атрымліваецца нашмат лепей. І ўвогуле ён робіць супер класна. Але там паслухаць бацьку яшчэ каму-нибудь, ну вось 9 гадзін уже нешта якаснае атрымліваецца. Што я звычайна адказваю? Я адказваю, што я не прыхільнік таго, што трэба заебацца, каб зрабіць якасна. Вось, прабачце за такое выказванне, але для мяне, напрыклад, хапае такой якасці. З аднаго боку. З іншага боку, зразумела, што каб усё так зрабіць, таксама трэба мець там пэўны досвед. Хоць у мяне няма музычнага досведу, але я вось там ведаю, як Суна працаваць, ведаю, як у Premiere Pro працаваць. Таму цалкам, стварэнне якасных шэй-генерацый таксама каштуе часу і каштуе часу немало. Я думаю, што музыкі маглі б гэта ўсё рабіць нашмат якасней і хутчэй. Іншая справа, што я не ведаю, навошта музыкам рабіць музыку пад ключ, але мне падаецца, што калі ось сапраўдныя музыкі прыходзяць у Суна, у іх павінна атрымлівацца просто шэдэўральна. Бо як я магу са сваімі тупымі тэхнарскімі ведамі так рабіць, то у іх таксама можа атрымацца і нашмат лепей, чым у мяне. Вось, з генерацыяй гэта ўсё. Далей я хацеў бы яшчэ расказаць пра што пасля гэтага, бо гэта не канец. У цябе ёсць WAV-файл, што з ім далей рабіць? Далей трэба, па-першае, згенераваць вокладку, каб гэтую вокладку потым выкарыстоўваць не ў сацыяльных сетках, а ў сервісах. І яшчэ трэба разумець, куды наогул выкладаць гэтыя трекі, як гэта робіцца. Тут усё даволі проста. Вокладкі мне рабіў раней Gemini, ён добра маляваў. Зараз ChatGPT нашмат лепей малюе, таму я просто беру усю сваю гісторыю з размовай з Gemini. У дадзеным выпадку гэта вось там. Я просто беру гэтую всю гісторыю, капірую і устаўляю у ChatGPT, у новы чат. Ці прашу тутака зрабіць самарызацыю, што адбывалася, і самарызацыю ўжо устаўляю у ChatGPT і кажу чату GPT, ось табе кантэкст, зрабі мне квадратную вокладку без тэксту, але там каб чапляла, я не ведаю, каб яшчэ штосьці там адбывалася, і ён мне даволі добра робіць. Вось, напрыклад, я рабіў для вечар той, гэта апошні трэк, які ў сецівіра выйшаў, майго альтер-эга. Я ему там заладаваў інфармацыю. Калі не хочется увесь чат капіраваць, просто капіюю фінальны промпт, стыль і кажу зрабіць вокладку. І ён мне генеруе першы варыянт, там стаіць дзяўчына, махае хустачкай, хлопец заходзіць у армію, ўсё гэта ў беларускім традыцыйным стылі. Доўга гэта ўсё заладоўваецца. Мне не падабаецца, я хочу больш сучаснае, кажу зрабі больш. Дарэчы, я часамі збіваюся ў мовах, мне там хтосьці паралельна пісаў на расійскай па нейкай рэкламе, я тут на беларускай размаўляю, потом хоба пішу яму беларускай раскладкай на расійскай, ён усё разумее, нормально. Вось першая генерацыя, кажу, зрабі больш кіберпанка і БЧБшных каляроў, ён мне дадае, ўжо не дрэнна. Потым гляжу, тут арыён не так вельмі добра бачны, як я б хацеў, кажу, зрабі, каб арыён быў лепш бачны, робіць. І вось так 3-4 ітэрацыі, вось у мяне фінальная вокладка гатовая. Далей я беру ўжо і ў фотошопе там накладаю тэкст з назвай песні і назвай артыста і выкарыстоўваю гэтую вокладку. То бок і тут таксама шаі. З нюансаў тут такі нюанс ёсць, што кожная новая генерацыя, то бок я нібыта прашу яго ўдасканаліць стары відарыс, але для нейрасеткі гэта ўсё роўна цалкам перагенерацыя. Таму дзяўчынка з апошняй генерацыі, яна нібыта тая ж у той жа позе, тая ж у яе вопратка іншая, але гэта ўжо не гэтая дзяўчынка. Тут не так заўважна, але, напрыклад, калі вы свой твар у ChatGPT загрузіце і скажаце зрабіць там афішу з вашай выявай, то першую генерацыю ён зробіць класна, вы там будете выглядаць суперскую, на трэцяй генерацыі вы ўжо будете выглядаць, нібыта вы захварэлі. Вось, гэта трэба ўлічваць. Прасцей ўжо проста паглядзець усю гісторыю змяненій, дайсці да гэтага хворага варыянту, але які вам падабаецца, папрасіць зрабіць самарызацыю таго, што тут адбывалася, стварыць новы чат, у яго загрузіць вашу выяву, самарызацыю, і ён вам ужо зробіць больш-менш нармальна. Гэта з вокладкамі. Дыстрыб'юцыя. Дыстрыб'юцыя музыкі, музыкам не трэба распавядаць, як яна працуе. Для нас, звычайных людзей, ёсць... Гэта не так, як і на Ютубе, ты не запампоўваеш сваю, не заладоўваеш сваю музыку на нейкія сервісы, там яго ўсе слухаюць. То бок у Spotify не трэба ісці, у Apple музыку не трэба, так не так гэта робіцца. Ёсць буйныя лейблы музычныя, якія гэтую музыку выладоўваюць на усялякія пляцоўкі. Да лейбла ты таксама не пойдзеш, да Warner Brothers'аў ты пойдзеш, можаш схадзіць, але наўрад ці тебе штосьці адкажуць. Таму існуюць проста звычайныя пляцоўкі, якім ты штомесячна плоціш грошыкі невялікія, заладоўваеш туды свой музычны файл, сваю вокладку, апісанне музыкі, і гэты сервіс ужо самастойна цягам некалькіх дзён, а можа там тыдняў, гэтую музыку раскідвае па ўсім пляцоўкам, у тым ліку Apple Music і ўсё астатняе. Я раней выкарыстоўваў сервіс
не файн-тюн, а тюнкор. Іх некалькі даволі вялікіх. Вось ёсць тюнкор, ёсць дыстракіт, ёсць іншыя. Я выкарыстоўваю тюнкор, але там ёсць нюанс. Усе гэтыя сервісы праз тое, што карыстальнікі не вельмі давольныя, цалкам шаі музыка, ну, шмат генеруюць так званага слопу, неякаснай музыкі, людзі не хочуць такую музыку чуць, таму дыстрыб'ютары музыкі пачынаюць забараняць штучную інтэлектуальную музыку дыстрыбаваць. Вось з тюнкорам здарылася менавіта гэтае. Паўгады яны нармальна мою музыку, нягледзячы на тое, што яна згенераваная штучным інтэлектам, дыстрыбавалі, а вось 2 месяцы таму яны проста ультыматыўна сказалі, што ўсё, што згенеравана праз нейрасеткі, якія не далі нам гаранты, што яны не выкарыстоўвалі аўтарскія дадзеныя пры навучанні сваіх сетак, мы не будзем выкарыстоўваць. Суна ніколі нікому не паказваў, на якіх дадзеных навучаліся. Таму праз Суна музыку, як ты генеруеш, ты не можаш, напрыклад, цяпер праз тюнкор яе выкладаць. Табе кажуць, што давай, да свідулі. Гэта Суна, а Суна ў нас у нашым лісце няма. Ты кажаш, а што ёсць, а ў іх там нейкія нейрасеткі, якія проста могуць там, не ведаю, кузнечыка згенераваць і ўсё. Таму ну, ось такая тэндэнцыя ёсць, але ёсць дыстракіт сервіс, які даволі файны. Вось так, гэта тюнкор, гэта не дыстракіт, які файна працуе. Вы ў ім рэгіструецеся, плаціце штосьці каля $40 на год, ці крыху больш. Вось, $50 на год, 45. І за гэтую плату вы можете колькі заўгодна трэкаў выкладаць, яны будуць разлетацца па пляцоўках. Адзінае, што як вы скончыце падпіску, гэтыя трэкі з пляцовак знікнуць. Але можна за кожны трэк асобна даплачваць па $29, і тады гэтыя трэкі заўсёды на пляцоўках застаюцца. Так гэта выглядае. Нічога складанага. Ну там літаральна некалькі налад. Гэта вокладка, аўдыёфайл, мова. Мовы, дарэчы, беларускай ні ў кога няма, таму я ставлю польскую. У дыстракідзе ёсць яшчэ такая хіба, ён не працуе з кірылічнымі шрифтамі, то бок ён не можа дыстрыбаваць музыку, у назве якой ёсць кірыліца. Таму я такі класна, у нас ёсць лацінка, буду лацінкай херачыць. Вось, таму польская мова, лацінкай пішыце назву, загружаеце ўсё, там пазначаеце сябе аўтарам ці не сябе. Нюанс. У дыстракідзе з'явілася галачка, што гэта створана з дапамогай шаі, не ставце, як будзеце рабіць. Гэтую галочку афіцыйна зрабілі праз тое, што Spotify сказаў, што хоча вешаць лейбы на музыку, згенераваную людзьмі, то бок адрозніваць музыку шаішную ад людзей, проста каб каталаг працаваў лепей, каб людзі маглі зайсці і такія, ну вось, не хачу шаі, хачу чалавека, не хачу чалавека, хачу шаі. Я патрапіў у гэтую пастку, я пазначыў, што ну, мне шаі, ўсё класна, там яшчэ трэба абраць, што шаі зроблена, тэкст, не тэкст. І ў мяне трэк 2 тыдні не трапляў нікуды. Я потым просто гэты же самы трек заладаваў, не пазначыў, што гэта шаі, ён ужо праз 2 гадзіны быў даступны на YouTube музыцы, праз дзень ужо быў паўсюль даступны. То бок відавочна, што Spotify ўсё ж такі такім чынам і мадэрацыю нейкую складняе, хутчэй за ўсё іх там мадэрацыя для шаі трэкаў просто значна маруднейшая. Ну такі лайфхак нібыта не вельмі добры, але ну што рабіць? Ну што рабіць? Не хочацца чакаць гадамі. Такі кэнселінг па шаі прыкметах. Ну і допісы ў соцсеткі, ўсё тое ж самае. У мяне ёсць чат, у мяне ёсць Gemini, у якім здаравенная гісторыя нашай камунікацыі пра трэк, таму я ці тут, ці ў чаце GPT, калі генераваў вокладку, просто там, дзе ёсць кантэкст пра гэты трэк, я пішу, што зрабі мне там нейкі допіс для сацыяльных сетак, вось, распавядзі тое-сё. І ён нармальны допіс робіць. Вось, такі постпрадакшн. То бок постпрадакшн увесь з нейрасеткамі. І ўсё гэта вельмі хутка з імі робіцца. Далей у мне ўжо зусім крыху засталося, таму давайте скончым, і там будуць, можа, якія пытанні. Яшчэ ў мяне пытаюць, што па заробках. Вось, Алексей Картыннік, што ў цябе па заробках? З музыкі, ну ты ж шаі музыку робіш, гэта ж проста, яе слухаюць. Ну так сабе па заробках, я вам скажу. Ладно, я просто не памятаю это. Глядзіце, у мяне зараз на Spotify 100 штомесячных слухачоў. У мяне недзе 40 000 праслухоўванняў на штук 16 трэкаў. Прычым большая палова з іх гэта на Ютубе кліпы. Я яшчэ кліпы раней выкладаў разам з музыкай. На Ютубе ёсць падпісчыкі, яны глядзяць кліпы, ну і у статыстыцы гэта ўлічваецца. Я зарабіў за гэты год вось 16 трэкаў, 40 000 праслухоўванняў, я зарабіў $30. Вось на тюнкорі у меня 24 і на дыстракідзе 5. Прыкладна за, ну, я там лічу, прыкладна за 1000 праслухоўванняў я атрымліваю, ну, колькі? $1 дзесьці так.
Гэта прыблізна як на Ютубе насамрэч за прагляды відэа. Ну адпаведна, як твая музыка патрапіць у чарты, як гэта там у Сені Абсента было, у яго свая музыка, але як яе будуць слухаць мільёны, то і ты будзеш нармальныя заробкі мець. Ну але пакуль што я не склаўся ў мяне лёс. Ну і не для заробкаў гэта раблю. Але ёсць якасныя прыклады. Вось, напрыклад, ёсць такая выканаўца Ханна Монет. Гэта цалкам штучны інтэлектуальны праект. У сэнсе генерацыя музыкі, генерацыя відарысаў робіцца штучным інтэлектам. Аўтарка гэтага канала кажа, што тэксты яна сама піша на 90%. Ну, зразумела, значыць, там 10% таксама штучны інтэлект. Чым выбітны гэты канал? Там 200 000 падпісчыкаў, не так шмат. Там прыблізна по 10 мільёнаў праслухоўванняў на песнях. Я не памятаю, колькі там на Spotify у іх штомесячных слухачоў. Ну, я думаю, што пад 500 000 павінна быць, а можа і больш. Але фішка ў тым, што яна пачала выстрэльваць на чартах амерыканскіх. У сваёй стылістыцы вось яна трапіла з адным трэкам, яна трапіла ў топ-1, то бок першая песня папулярнасці была у R&B жанре, Gossip Songs, R&B. Першае, трэцяе, 20-е, 30-е месца. Што і гэта дала гэтай выканаўцы? На яе звярнулі ўвагу лейблы. Гэта было, я не памятаю, дарэчы, гэта было на пачатку гэтага года, напэўна. Яны прыйшлі да яе, заключылі з ёй кантракт. Гэта адзін з варыянтаў заробку. Зразумела, што там толькі адзінкі гэта робяць, але ўсё ж такі вось з выканаўцамі, якія ствараюць музыку праз Spotify, гэта не адзінкавы прыклад, заключаюць кантракты на $мільёны. І гэта таксама адказ пра аўтарскае права. Ну што там з аўтарскім правам? Ну вось маленькія Warner Brothers, гэта у нас хто? Music продюсеры. Карацей, маленькія забыўся, студыі. Лейблы, так, ой, дзякуй. Маленькія лейблы нармальна так заключаюць гэтыя дамовы і плоцяць нармальныя грошы. З вялікімі лейбамі там ёсць праблемы, але ўсё ж такі яны ламаюцца. Напрыклад, Warner Brothers Music, калі я не памыляюся, яны доўга намагаліся судзіцца з Суна за аўтарскае права. У выніку суд не прыйшоў да міровага пагаднення. Суна сказаў Warnerам, што яны будуць сачыць за аўтарскім правам актораў, якія пад лейблам Warner выступаюць, то бок там нельга будзе стварыць галасы Эмінема, яшчэ кагосьці, хто ў Warner зарэгістраваны, але хутка Суна выкаціць функцыянал, дзе мы зможам заплаціць грошыкаў, каб зрабіць музыку ў стылістыцы пэўнага спевака, напрыклад, які ў Warner абслугоўваецца. І такім чынам спевак будзе атрымліваць роялці з нашых плацежоў, а мы зможам генераваць рэміксы ці каверы. Вось за такога пагаднення прыйшлі. Ну і плюс Warnerы там яшчэ спіхнулі здаравенны сервіс, прадалі Суны, я не памятаю, што за сервіс. Ну, карацей, спрачаліся, судзіліся, а ў выніку прыйшлі для пагаднення. Такая штука была. То есть она поет, ну не она, да? Не, яна толькі тэксты піша, а ўсё астатняе это генерацыя. Ну и после того, как заключили контракт, ничего не поменялось. Все то же самое, так. Ну і там яшчэ статыстыка. За першыя 5 песен, якія патрапілі ў чарты, вось яна атрымала $52 000. Ну, гэта зноў ж такі, таму што гэта чарты, гэта праслухоўванне, мільёны праслухоўванняў, ну, а там ужо калі мільён, дзесяткі мільёнаў праслухоўванняў, гэта ўжо кошт ідзе на тысячы, дзесяткі тысяч заробкаў. Сеня Абсент, дарэчы, пра гэта добра на першым гікаўскім распавядаў, як ён даволі добра грошыку зарабіў на сваім трэку, я не памятаю, што яго злецела. Ну что, можно с тобой? Ну так. Это российскомовная. Не, Сеня малайчына. Перашкоды. Про перашкоды яшчэ вам распавяду крыху. Ну я вам уже про іх усе распавёў. Ну, па-першае, Spotify з гэтымі лейбламі кэнселіць штучна інтэлектуальных аўтараў, і гэта хутчэй за ўсё будзе хутка і ў Ютубе, у іншых сервісах. Ну, нібыта людзі хочуць адрозніваць шаі ад нешаі контент. Ну, для нас, як для аўтараў, гэта можа сказацца на тым, што сервісы не будуць з намі працаваць, і тэрміны з'яўлення музыкі будуць падоўжвацца. Потым TuneCore, як я казаў, проста адмовіўся працаваць з намі, ну, таму што я не ведаю чаму. Напэўна, ім проста так прасцей, можа, у іх нейкія судовыя праблемы былі, а можа, мадэрацыя не спраўлялася, бо яны таксама мадэрацыяй займаюцца. З іншага боку... Грэмі. Дарэчы, Грэмі — самая буйная музычная прэмія. Яны некалькі тыдняў таму сказалі, што песні з элементамі, створанымі штучным інтэлектам, маюць права атрымаць Грэмі, але перамагчы могуць толькі людзі.
і яны будуць збіраць нейкі камітэт, які будзе выяўляць, які адсотак штучнага інтэлекту выкарыстоўваўся ў музыцы, і нібыта вось як там шмат штучнага інтэлекту, то все, давайте до свидулі, в Грэмі вы не атрымаеце. Ну, нейкія такі. Цікава, як яны гэта будуць рабіць. А вопрос такой, а как они вообще вот это определяют? Ніяк. Ну, как можно понять, что вот реально песня сделана сама, что дорожки Ніяк. Ну, сапраўды ніяк. То бок можа быць з пункту гледжання судовага нейкага, не судовага, а легальнага, трэба будзе там прадастаўляць, напрыклад, камп'ютар, на якім ты рабіў гэта ўсё. Ну, гэта ўжо такія мои думкі крыху здзеквальскія. Ну так. Таму я і кажу, што з Грэмі не зразумела зусім нічога. Такое адчуванне, што яны проста гэта сказалі, каб аўтары, якія на іх ціснуць, крыху супакоіліся. Бо насамрэч верыфікаваць контент штучна-інтэлектуальны, ну, такая задача, яна невырашальная. Калі нават і з'явіцца штосьці, што будзе казаць, што вось гэта штучны інтэлект, на наступны дзень з'явіцца мадэль, якая будзе гэта ўсё абыходзіць. Ну так. А што паслухаць? Ідзем к канцу ўжо буквально. Што? YouTube очень хорошо идентифицирует штучную интеллигенцию. Там есть отпечаток. Так гэты адпечатак лічбавы, ён сціраецца проста перагенерацыяй у праграме. Ты бярэш гэты відос, перарэндэрываеш, і ўсё, няма больше гэтага адпечатка. Гэта ўсё сціраецца. Гэта як у чаце GPT раней рабілі там 2 прабелы замест 1. Ну гэта, гэта ўсё просто, ты ў чаце GPT просто пішаш, прыбяры мне двойныя прабелы, у цябе ўжо тэкст, які не адрозніць. Гэта складаная задача, і там асобную, прабачце, можна лекцыю на гэты конт рабіць. А напрыканцы хачу параіць вам, што паслухаць з беларускага згенераванага штучным інтэлектам. Вось сецівір, гэта мой праект. Там адвольная розная музыка, адзінае, што я аб'ядноўваю, в асноўным гэтая музыка на тэксты беларускіх народных песень ці на тэксты нашых паэтаў. Мір'яда, круты праект ад хлопца, Алексей таксама яго клічуць, як і мяне. Ён 10 гадоў пісаў вершы і вырашыўся гэтыя вершы перакласці ў музыку. Супер крутая лірыка, там ёсць хібы вымаўлення, ён не запарываўся над вымаўленнем моцна, але ён рабіў 1000 генерацый, каб браць лепшае, і гэты альбом вельмі пазітыўны. Там супер пазітыўная стылістыка, просто раю паслухаць, настрой адразу падвышаецца, вялікі яму рэспект. І ось яшчэ з'явіўся, ёсць такі выканаўцы, я, дарэчы, не ведаю, хто-нибудь ведае яго, Алесь Бівуд. Ну, ён зусім маленькі, ён выпусціў альбом спартовых, баскетбольных, гэтых, як называюць, ультрас, напэўна, мінскіх. Вось пра гісторыю баскетбалістаў мінскіх, якія там на тырылкі гэтыя ходзяць. Называецца Андерменск. Ён цалкам і тэкст генераваў штучным інтэлектам, і не правіў цалкам гэтыя трэкі потым. То бок і музыку з усімі хібамі выклаў, але там ёсць такія трэкі, якія качовыя, прям класныя. Таму таксама можна паслухаць. Ну і ўсё, на гэтым я сёння скончваю. Замест падзяк можете подпісацца. У мяне ёсць інстаграм майго альтер-эга музычнага, і там я выкладаю новыя трэкі, анонсы пра іх. Можна подпісацца на мой канал «Цёмны лёс». Там у мяне ёсць відосы пра тое, чым займаюцца беларусы, інтэрв'ю, а яшчэ я там раблю рубрыку, не часта, але ўсё ж таки раблю, якая называецца «Шаі Лаба», дзе распавядаю пра тое, што можна як рабіць са штучным інтэлектам. У прыватнасці гэты выступ там таксама з'явіцца. Потым падкаст «Каласы па сярпом Шаі», які раблю я разам з Яўгенам Ефімовым, Еміліяй Гаурус. Раз на 2 тыдні распавядаем на беларускай мове пра ўсе асноўныя навіны штучнага інтэлекту ў фармаце падкаста. Вельмі раю падпісацца, каб трымаць сябе ў тонусе. Яшчэ можна мяне чытаць у Мастадоне, гэта аналаг Твітару, вось спасылачка. І ёсць у нас даволі немаленькая суполка ў тэлеграме аматараў штучнага інтэлекту, дзе можна паразмаўляць і пра контент, і пра праграмаванне, і проста даведацца штосьці новае, нават калі ты нічога не ведаеш. Усё на беларускай мове. Беларусь AI ці беларускі Шаі называецца суполка, далучайцеся. Ну і ўсе мои контакты ёсць на маім сайце etibird.com. А гэта QR-код з прэзентацыі. Усім вялікі дзякуй, я ўсё. Паважаныя мае, пры канцы хацеў вам яшчэ паказаць адзін цікавы спосаб ужывання штучнага інтэлекту ў дачыненні да стварэння музыкі, які я выявіў для сябе ўжо пасля выступу падчас публікацыі маіх трэкаў у Ютубе. Бо цяпер часцяком
перад тым, як апублікаваць трекі на музычных пляцоўках, я публікую іх на Ютубе, бо на Ютубе ты як апублікаваў, так яны ўжо адразу дасяжныя. І вось там ёсць такая праблема, што на Ютубе глядзяць відэа, і як ты публікуеш просто аўдыёфайл з чорным экранам, ці замест чорнага экрана ты дадаеш просто вокладку, то гэта глядзяць не так добра, як у тым выпадку, калі б там нешта дрыгалася. Хтосьці з вас, напэўна, бачыў музычныя трекі на Ютубе, у якіх на фоне музыкі дрыгаюцца хвалі. Гэта называецца хвалевая гукавая развёртка, і гэта такая візуалізацыя музыкі. Дык вось я падумаў, што такую візуалізацыю было б недрэнна зрабіць. Ну што можна зрабіць? Можна выпампаваць гатовыя файлы з інтэрнэту, якія проста будуць дрыгацца не ў такт музыцы, мне гэта не спадабалася. І я падумаў, ну мы ж все са штучным інтэлектам працуем, таму можна паспрабаваць праз штучны інтэлект цікавым чынам вырашыць гэтую праблему. Вырашэнне аказалася даволі простае, асабліва для тых людзей, хто крышачку знаёмы з праграмаваннем. І калі як вы не знаёмы з праграмаваннем, вам таксама падыдзе. Мы будзем выкарыстоўваць клод-код, ці курсор, ці кодекс, любы дапаможнік, любы асістэнт, які можа праграмаваць са штучным інтэлектам унутры, і папросім яго проста зрабіць нам візуалізацыю пад пэўны трэк. Всё супер проста. І цяпер я вам хуценька пакажу, як гэта выглядае з пункту гледжання промптінга. Не палохайцеся, я адкрою гэта ўсё ў IDE-шцу, спецыяльнай праграме, праз якую мы праграмуем, але вам трэба толькі зразумець, якія промпты я пісаў, што ў выніку у мяне атрымалася. І вы зможаце рабіць дакладна так жа. Я ўсё гэта буду рабіць праз праграму пад назвай Antigravity. Гэта спецыяльная праграма для праграмістаў ад кампаніі Google, праз якую мы пішам код. І тут такой мне ўжо вельмі зручна ўбудаваны клод-код, як расшырэнне ці стандартны шэй-агент ад Гугла. Вы, якщо можете выкарыстоўваць любую іншую шэй-праграму, нават можете дэсктопны клод выкарыстоўваць, дэсктопны кодекс, в сэнсе ты, які запускаецца як асобная праграма, і там будете просто ўсё рабіць. Тут я буду адкрываць тэшку, у якой будзе захоўвацца фінальны файл. Фінальны файл гэта будзе .html файл, у якім будзе утрымлівацца код візуалізацыі. Для нас HTML вельмі зручны фармат, таму што ён адкрываецца адразу ў браузеры, як я казаў, этот фармат не патрабуе кампіляцыі. Клод-код просто створыць нам адзін файлік. Мы гэты файлік адкрыем у браузеры. Там будзе плеер, мы запустим гэты плеер, запусціцца візуалізацыя, мы запішам гэтую візуалізацыю, і потым у праграме для монтажа просто падклеім яе пад гук. Давайте я вам адразу пакажу тэчачку. То бок вам трэба стварыць тэчку у вас на камп'ютары, у мяне ўжо яна існуе, я буду вам паказваць на ўжо гатовых візуалізацыях, якія я рабіў. Усё гэта робіцца, дарэчы, як ведаеце, ужо як гэта рабіць, за 5-10 хвілін, не больш, супер круто. Вось моя тэчачка, visualizations. І што ў гэтай тэчцы адразу вам раю пакласці, што сюды пакласці. Па-першае, сам трэк у фармаце MP3 ці WAV, у мяне тут така 2 трэкі, і вокладку. У мяне тут таксама 2 вокладкі для трэкаў, таму што вокладкі будуць удзельнічаць у самой візуалізацыі. І ўсё, далей я вам пакажу, якія прампты пісаў, каб гэтую вокладку MP3 файл клод выкарыставаў для таго, каб стварыць візуалізацыю. І ў выніку у вас будзе 2 файлы. Ну, не 2, а 1 файл на одну візуалізацыю. Просто у меня тут така 2 песні, таму 2 файлы. Першая візуалізацыя — гэта індекс HTML, другая візуалізацыя — гэта мова маці. Я сказаў, што каб запусціць гэтыя файлы дастаткова іх проста ў браузеры адкрыць, але гэта крышачку не так, бо аўдыёфайлы праігрываць браузер наўпрост не ўмее, і для гэтага мне клод-код стварыў асобны файлік, называецца start command, які я запускаю, ён запускае так званы локальны сервер, праз які ўжо гэтыя візуалізацыі запускаюцца. Насамрэч нічога складанага, ён сам усё гэтага можа патлумачыць, но тых, хто знаёмыя з праграмаваннем, і так мне разумеюць. Таму запускаю гэты файлік, разгортваецца локальны сервер, і вось першая візуалізацыя. Неминуче, леюче, наново розкривається ще. Як вы бачыце, даволі прыемныя хвалі, даволі ўсё рухаецца ў такт музыцы, даволі ўсё прыемненька, і гэта ўжо нашмат лепей будзе і прыемней глядзець на Ютубе, чым проста вось гэтую вокладку без нічога. Давайте я адкрыю другую візуалізацыю, паглядзім, як яна выглядае, там больш жвавы трек, і візуалізацыя крыху іншая.
Шагаюча нанова, раскрываецца шчырае слова. Ну вось неяк так. Усе гэтыя візуалізацыі вы можете пабачыць на цёмным лёсе на Ютубе, я гэтыя трэкі выклаў. Другая візуалізацыя, она выглядае па-іншаму, тут хвалі іншыя, тут яшчэ, як вы заўважылі, на фоне такі лёгкі дым з невялічкімі часціначкамі лётае. Вось нават цяпер бачна, як яна лётае, гэтая невялічкая некая кропелька. Ці то пылу, ці то дыму. Вось, як гэтыя візуалізацыі робяцца? Вельмі проста. Давайте адкрыем гэтую папку Anti-Gravity, ці вы можете адкрыць папачку, тэчку гэтую ў вашай праграме для камунікавання са штучным інтэлектам. Вось яна, тэчачка адкрылася, вось гэтыя два файлы, index.html і мова маці. У іх цалкам змяшчаецца ўвесь код, які адказвае за гэтую візуалізацыю. На код мы глядзець не будзем, давайте адразу паглядзім, як гэта візуалізацыі ствараліся. Вот моя гісторыя промпта. З самага пачатку паглядзім, як гэта было. Вось літаральна, што я як першы промпт сказаў клод-коду. Я хочу зрабіць візуалізацыю для відэа ў YouTube пад музыку. Хочу, каб грала музыка, ў цэнтры адлюстроўвалася вокладка для гэтай музыкі, магчыма, з кругавымі краямі. А на фоне была прыгожая візуалізацыя гукавых хваляў у бела-чырвона-белым колерах, але не вельмі выразна, каб не было заўважна. Гэта візуалізацыя павінна быць з адносінамі старон 16:9, гэта фармат Ютуба, і павінна быць прыгожая і працаваць так. Я запускаю песню, і пачынаецца праігрывацца візуалізацыя. Песні вокладку прыкладаю. І далей я праз сабачку кажу, у якіх файлах знаходзіцца вокладка, у якім файле знаходзіцца моя песня. Усе гэтыя файлы павінны быць вось тутака у тэчцы, якую вы адкрылі праз свой асістэнт. І ўсё, далей клод-код ідзе, нешта робіць, і літаральна ў адзін праход ён тут думае, нейкія каманды выконвае, і літаральна ў адну праходку ўсё робіць за хвілін 5 і дае мне адказ, што ўсё зроблена. Всё, першую візуалізацыю я зрабіў менавіта так, у адзін промпт. Можна было б, канешне, туды яшчэ дадаць у гэты промпт стылістыку музыкі, тэкст музыкі. Магчыма, вы захацелі б на візуалізацыі пусціць гэты тэкст фонам, каб ён ішоў падчас таго, як праігрываецца музыка. Гэта ўсё таксама можна ў клод-кода прасіць. Тут жа ў гэтым жа чаце я папрасіў зрабіць і другую візуалізацыю для другога трэку, закінуў гэты трэк сюды, закінуў вокладку, гэта трэк нумар 20. І промпт у мяне быў такі. А цяпер зрабі другую старонку з крыху іншай візуалізацыі, больш рэйвовую. Музыка і вокладка ў такіх-то файлах, і сюды я ўжо закінуў стылістыку песні адразу з суна, каб ён лепей разумеў па стылістыцы, якая візуалізацыя павінна быць. І тут трэба сказаць, што ён не зрабіў візуалізацыю, але гэтая візуалізацыя моцна тармазіла. То бок ён зрабіў цяжкі код. І я напісаў яму, што нешта моцна тармозіць, ён усё перапісаў, і літаральна вось з другога промпта атрымаўся шкоўны вынік. Толькі мне там яшчэ не спадабалася, як ён вокладку ўпісаў, яна была круглая, абрезаная, я папрасіў, каб яна не абрезалася, і папрасіў светлавыя прамяні зрабіць іншымі і дадаць дым. Зрабі іх менш выразнымі, каб эпілепсія не здарылася, прашу я клод-код. Прыбяры навогул хвалі, там спачатку на фоне былі хвалі мне, якія мне не падабаліся, і вось прашу яго пусціць дым ці попел павольна, каб лётаў. І ўсё. Потым ён вам створыць гэтыя файлы, як вы гэтыя файлы запусціце, яны у вас не будуць адкрывацца, вы можете просто клод-код папрасіць іх самому запусціць. Ён, хутчэй за ўсё, вам створыць лакальны сервер ці створыць вось такі файлік з камандай, якая запусціць лакальны сервер, і в гэтым лакальным сервере вы ўсё запусціце. Вось такая класная штука для тых, хто крышачку умее праграмаваць. Я тут адразу хачу зрабіць заўвагу для тых, хто не умее праграмаваць. Запускаць кодынг асістэнта на сваім камп'ютары можа быць апасна, таму што яны выконваюць каманды, і гэтыя каманды могуць парушыць працу вашага камп'ютара, могуць штосьці выдаліць, могуць сламаць сістэму цалкам. Таму я, звычайна, канешне, праглядаю усе каманды, якія генеруе асістэнты, як бачу там штосьці небяспечнае, то я гэта выдаляю. Як вы такога рабіць не можаце, то на свою страх і рызыку. Як вы ведаеце, што такое віртуалізацыя віртуалкі, то можаце ў віртуалцы гэта запускаць, там усё будзе бяспечна. Як не ведаеце, на свой страх і рызыку, прынамсі, пры такой простай працы, калі трэба стварыць проста HTML-файл, запусціць яго лакальна, хутчэй за ўсё, ні клод-код, ні кодекс не зробіць нічога шкоднага на вашым камп'ютары. Але я вас папярэдзіў. Всё, на гэтым у мяне сёння дакладна
ўсё, што я хацеў для вас сказаць. Спадзяюся, гэты выпуск быў карысным. Спадзяюся, ён быў таксама карысным для тых з вас, хто глядзеў мой папярэдні выпуск, які я 1,5 гады таму выпускаў. Мне падаецца, тут я і больш практыкі даў, і даў больш свежай інфармацыі, бо 1,5 гады таму я таксама не ўсё з таго, што сёння вам распавядаў, ведаў, дзелюся сваім досведам. Стварайце музыку, як вы ўжо яе ствараеце, ці паглядзіце гэтыя відосы створыце, то абавязкова скідвайце спасылкі ці назвы вашых гуртоў і песен у каментарах пад гэтым відэа. Будзем разам слухаць беларускую шэй-музыку, якасную беларускую шэй-музыку. Усім дзякуй, з вами быў Алексей Картынік, і да сустрэчы ў новых выпусках Шэй-лабы і інтэрв'ю на цёмным лёсе. Да пабачэння.